Добрый вечер. Гэта адмысловае выданне радыё Свабода з Прагі. У студыі для вас працую я, Дмітрий Гурневич. Сёння наше выданне прысвечанае Дню волі, Дню незалежнасці Беларусі. Роўна 103 гады таму у Менску была абвешчана незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Упершыню ў 20 стагоддзі беларусы абвесцілі пра сваю ўласную дзяржаву, і яна, натуральна, стала падмуркам сапраўднай незалежнасці, якая была ўжо абвешчаная таксама, дарэчы, 25 числа, але ўжо ў жніўні 91 году. Мы пра гэта яшчэ сёння пагаворым, таксама зробім экскурс у гісторыю, але гэтая дата, гэта не толькі гістарычная дата. Сёння таксама ў Беларусі, у розных гарадах, не толькі ў гарадах, у Менску таксама найперш, але і ў свеце беларусы зноў выходзяць на вуліцы пратэставаць, дэманстраваць сваю нязгоду з вынікамі выбараў, якія адбыліся летась у жніўні, сфальсіфікаванымі на думку многіх беларусаў. І яны выказваюць пратэст таксама і супраць гвалту, таго насілля, пераважнасці з боку сілавікоў, якое пайшло пасля гэтых прэзідэнцкіх выбараў. Сёння у Менску святкаванне пачалося нетыпова, канешне, як у параўнанні з мінулымі гадамі, таму што гэтая акцыя была недазволеная Менгарвыканкамам. Людзі, як ужо апошнія добрыя пару месяцаў, па-свойму дэманстравалі сваю нязгоду, дэманстравалі таксама сваё адданне гэтай гістарычнай даце. Давайте зараз паглядзім, як сёння з самай раніцы быў упрыгожаны Менск не толькі чырвона-белымі сцягамі. Тут, дарэчы, варта нагадаць, што нацыянальны сцяг чырвона-белы стаў дзяржаўным у 18 годзе. Ён менавіта увасабляў Беларускую Народную Рэспубліку. І цяпер ён стаўся, прынамсі, апошнія паўгода такім масавым сімвалам нязгоды беларусаў з той сістэмай, якая пануе ў краіне. І за гэты сцяг беларусаў і затрымліваюць, і штрафуюць. І, канешне, ёсць трагічная старонка, звязаная з чырвона-белым сцягам. Менавіта за чырвона-белыя стужкі быў збіты ў сваім двары і пазней памёр Роман Бандарэнка. Сцягі вывешваюцца фактычна амаль штодзённа, я думаю, не толькі сёння гэта было, прынамсі, некалькі разоў у тыдзень заўсёды ў тэлеграм-каналах можна бачыць гэтую масавасць чырвона-белых сцягоў на розных аб'ектах. Часам это даволі вельмі небяспечна. І, натуральна, мы бачым сілавікоў, якімі усімі сіламі спрабуюць гэтыя сцягі зняць, ліквідаваць, прымусіць людзей іх здымаць. Это не заўсёды атрымліваецца, некаторыя людзі нават ахвяруюць вялікімі грашыма. Часам гэта вылічваецца ў тысячах рублёў. Тым не менш, людзі ідуць на такія ахвяры дзеля таго, каб паказаць сваю адданасць нацыянальным колерам. Сёння мы яшчэ вернемся да гэтых колераў. Зараз вось кораценька давайте нагадаем, я буду падглядаць час ад часу манітор лэптопа, каб бачыць апошнія навіны з Менску і не толькі. Перакрыты цэнтр Менску, многія вуліцы, пераважна на праспекце Незалежнасці, дзе чакаліся, канешне, вось гэты збор людзей. Хаця трэба таксама нагадаць, што нягледзячы на тое, што сёння анансаваліся акцыі пратэсту, гэтыя акцыі, іх, скажем так, арганізатары, або хутчэй натхняльнікі Святлана Ціхановская або Павла Латушка не заклікалі людзей збірацца ў нейкую масавае шэсце, проста шпацараваць, гуляць па сваіх гарадах, каб прадэманстраваць, што яны памятаюць пра гэты дзень. Затрыманні таксама сёння былі ў Менску. Вось на вуліцах бачна, заўважаная была з вялікім чырвона-белым сцягам Ніна Багінская, гераіня, беларускі сцяганосец. Таксама заўважылі 84-гадовага Яна Грыба, які таксама, дарэчы, і затрымліваўся за гэты сцяг. У Салігорску таксама былі затрыманні сяброў стачкам у Беларуськалі. Быў мясцовы актывіст затрыманы Павел Батуеў. У Берасці затрымалі журналістаў Мілану Хрытонову і Алеся Леўчука. З інтэрнату забіралі некаторых студэнтаў. Дарэчы, я нагадаю, што сачыць таксама за ўсімі нашымі навінамі вы можете не толькі вось зараз праз гэты стрым, который мы таксама вас захвочваем, і лайкаць, і пашыраць яго, высылаць вашым сябрам. Рабіце гэта таксама праз нашыя сацыяльныя сеткі. Найперш, гэта наш тэлеграм-канал. Знайдзіце, калі вы яшчэ не падпісаліся, падпішыцеся. І іншыя сацыяльныя сеткі, і Твиттер, і Фейсбук, і ВКонтакте, Інстаграм, усё на свеце. Таксама невясёлая навіна. Сёння раніца пачалася ў горадзе затрыманне мясцовага актывіста польскай меншасці Анджэя Пачобута, якога перавезлі ўжо ў СІЗА ў Менск, яго абвінавачваюць у распальванні варожасці і гераізацыі нацызму. Дарэчы, акцыі салідарнасці, як я ўжо казаў, адбываецца не толькі ў Беларусі, ва ўсім свеце беларусы сёння паказваюць, што яны памятаюць пра дзень волі, а ў еўрапарламенце еўрадэпутаты вывесілі разгарнулі вялікі чырвона-белы сцяг, а пазней далучыліся да брусельскіх беларусаў, якія вось побач таксама святкавалі гэтую дату.
Мы пра навіны яшчэ вам будзем паведамляць, але нагадаю, сачыце таксама за нашымі соцсеткамі. Раптам, калі штосьці суперважнае будзе, мы нават будзем перапыняць нашыя гутаркі, якіх сёння будзе поўна. Зараз я хацеў бы злучыцца з Менскам, дзе на сувязі з намі палітычны аглядальнік радыё Свабода Віталь Цыганкоў. Прывітанне, Віталь. Добрый вечер. Віталь, скажы, калі ласка, ці адгукнуліся, ну, пераважна, конечно, менчукі, на заклік і Паўла Латушкі, і Святланы Ціханаўскай пачаць пратэставую вясну, бо я нагадаю для тых, хто не ведае, што менавіта вось так анансавалася 25 сакавіка дзень волі. Ну, можно сказать, что гэтыя заклікі былі такія неадназначныя. Мелася на ўвазе, што закликают все-таки выйти в суботу 27 сакавіка, паколькі 25, як было сказано, працоўны дзень і гэтак далей. І натуральна, што будзе вялікая канцэнтрацыя сілавікоў. Таму сёння заклікалі палітычныя лідары, ну, адзначаць па-свойму, вывешваць там бел-чорна-белыя сцягі, то, што мы і бачылі. Але натуральна, што, як мне здаецца, я вот літаральна перед эфірам, ну, праехаўся на машыне па цэнтральных вуліцах, ну, не магу узгадаць такой канцэнтрацыі сілавікоў. Паўсюль праз кожныя метраў 10 даішнікі, яны адлоўліваюць, відаць, тых, хто сігналіць. Вось, праз кожныя метраў 100 стаяць аўтазакі ці іншыя сілавікоў машыны, там проста мазы і гэтак далей. Таму канцэнтрацыя просто неверагодная. Вырашылі, відаць, паказаць, колькі нас ёсць, но мы ведаем, што іх шмат, мы ведаем, што гэтых людзей па гонах у нас, бадай, адна з самых вялікая па колькасці сацыяльная група. Таму мы ведаем зараз, што ёсць паведамленні пра пэўнае затрыманне ўжо каля ЦУМа, каля Кастрычынскай плошчы. Мне здаецца, любыя людзі, якія выявяць неяк, што яны прыйшлі сюды адзначаць 25 сакавіка, адразу, напэўна, будуць затрыманыя ў любым раёне гораду. Але все ж таки, Віталій, 27-го таксама анансуецца, ну, не ведаю, назваць, чарговая акцыя ці проста шпацыры па вуліцах. Наколькі, на твою думку, у сённяшніх умовах, калі адбываюцца неверагодныя рэпрэсіі, ўжо фактычна некалькі месяцаў, у людзей все ж таки будзе яшчэ жаданне і запал ахвяраваць сабой, таму што многія людзі нават па некалькі разоў ужо сядзелі ў изолятарах? Я думаю, сапраўды ўсё гэта не вельмі проста, і мне здаецца, калі мы гадамі разважаем, чаму людзі в нейкі момант не выходзілі, хаця хацелася, па палітычныя лідары іх заклікалі, а в нейкі момант яны раптам выйшлі, хаця ніхто з аналітыкаў, як паказвала потым, этого не чакал, это было ў жніўні-верасні, то ёсць нейкія натуральныя прычыны патлумачыць, чаму это адбылося. Таму што быў стымул, таму што людзі вырашылі, што іхні выхад у жніўні, ён можа змяніць сітуацыю. Людзі, дзе прычыны? Па-першае, яны палічылі, што іхні выхад можа паставіць кропку ў гэтым кіраванні Александра Лукашенко. Па-другое, яны проста выйшлі ад абурэння, ад таго, што ім былі аб'яўлены такія відавочна непраўдзівыя вынікі галасавання 80%. Таму для такога масавага выхаду все-таки павінна быць нейкая, ну, канкрэтная нагода, канкрэтны стымул, канкрэтная, ну, скажем так, матывацыя. Просто вось адзначыць нейкі гістарычны дзень, людзі сапраўды могуць палічыць, што гэта можна зрабіць і дома, гэта можна зрабіць у двары. А вот каб завярнулася сапраўды, як кажуць, другая хваля, каб пачалася весна, новая весна пратэстаў, то для гэтага павінны, ну, акрамя жаданні людзей, акрамя таго, што мы все адзін аднаго падбадзёрваем, кажам, што это трэба, яшчэ все-таки павінны скласціся нейкія, ну, такія аб'ектыўныя прычыны. Гэта альбо заява пра перамовы там з уладамі, альбо заява пра тое, што мы аб'яўляем там, ну, нейкую там беларускі страйк, нешта такое, то, што людзі па нейкай прычыне павераць, што это сапраўды можа змяніць сітуацыю, што это не проста выхад дзеля выхаду, паказаць, што мы ёсць, а гэта можа, як людзі паверылі ў жніўні і верасні, што іхні выхад можа змяніць сітуацыю. Таму вот ёсць тут рэчы сапраўды скептычныя, паколькі, ну, пакуль не відаць такой непасрэднай прычыны, ад чаго можа запаліцца гэта весна, ад чаго можа запаліцца гэта другая хваля. З іншага боку, гэта можа адбыцца, як, напрыклад, у гісторыі з указам пра дармаедства, ці як, напрыклад, было ў 11 годзе, калі былі маўклівыя пратэсты апладысментаў, калі гэта запалілася зусім з эканамічнай сітуацыі, з дэвальвацыі, ці ад таго, што зноў адбудзецца некая, ну, в сэнсе рэпрэсіяў такое вельмі, што людзей радыкалізуе. То бок, то, што стане гэтай іскрай, мы не можам сказаць, і гэта можа адбыцца, в прынцыпе, ў любы момант.
Віталь, ну уявім сабе, што ўсё ж такі штосьці людзей прымусіць, скажем, выйсці ў такой жа колькасці, як гэта было ў жніўні, напрыклад, 16 жніўня, калі па розных ацэнках да 300 000 чалавек у Менску сабралася каля стэлы. Што гэта зменіць? Тады мы бачылі, вось улада, ну, у той дзень яна проста праігнаравала гэтую падзею, так, і затрыманняў таксама не было. І людзі збіраліся яшчэ некалькі месяцаў да таго моманту, вось, здаецца, пакуль у лістападзе у Курапатах падчас шэсцю дзяды вось не адбылося такога супержорсткага разгону. Ну, выйдзе зноў 200 000 чалавек. Што гэта дасць, скажем, вось, у гэтым супрацьстаянні з рэжымам? Ну, такія пытанні сапраўды яны дастаткова, ну, скажем, непростыя, я б сказаў, нават небяспечныя ў пэўным сэнсе. Паколькі, ведаеце, ёсць такая фраза, што, ну, нацыя – гэта штодзённы рэферэндум. Я яе ўжо прыводзіл в адным са сваіх допісаў. Яна мае на ўвазе, што народ сам вырашае, як себе паводзіць. І тады ў жніўні і верасні большасць народа вырашала, што трэба паводзіць себе выключна мірна, выключна мірнымі шэсцямі, дарыць там сілавікам кветкі, бо такі был настрой, бо так людзі ўспрымалі гэтую ўладу, што з ёй можна дамовіцца, што калі паказаць ёй, што нас шмат, то гэтая ўлада адступіць. Ну, але гісторыя паказала, што гэта не зусім так. Ужо пасля там некалькі тыдняў ніхто не крычаў сілавікі з народам, як пабачылі, што сілавікі яны з нейкім злом, а не з народам. І людзі таксама пабачылі, што нават ад такога, ну, скажем, масавага мірнага пратэсту улада можа максімум баіцца яго кранаць, але сысці не збіраецца. І гэта все пераасэнсоўваецца, все гэта адбываецца ў размовах, у мазгах, у, скажем, сацыяльных сетках, у дыскусіях, калі людзі вырашаюць, што тады мы патрабавалі масава і супер звыш падкрэслена мірна, здымаючы свае, так сказать, чаравікі, калі мы становімся на лаўку, гэта вядомы гэты прыклад. Но гэта не паздзейнічала, то на наступную хвалю ўжо, магчыма, значная частка людзей будзе думаць, што трэба дзейнічаць па-іншаму. Мы заўважым, што не тое, што тады не хапіла палітычнага кіраўніцтва, но палітыкі адпавядалі таму, што лічылі большасць людзей. Нават в некаторых тэлеграм-каналах былі заклікі больш рэзка себе паводзіць, там, кідаць там, ну, пад машыны там шкло, што заўгодна, там, нават калі ОМОНовцы пачалі хапаць людзей во дварах, там, ліць на іх кіпень, но все гэта людзі на это не адгукаліся. Людзі рашылі, што гэта, ну, пакуль не трэба, ці можна абысціся без гэтага. Але, ну, калі ўлада будзе працягваць свае рэпрэсіі, псіхолагі кажуць, што варыянт рэакцыі на рэпрэсіі ў людзей можа быць іншым, можа быць адступленне, а можа быць наадварот, калі канец цярпення, то знакамітая метафора з тым, што рондаль, калі в ім нешта варыцца, калі его наглуха закрыць, он можа проста ўзарвацца. Таму вот я і кажу, калі гэтая, ну, другая хваля наступіць, то людзі ўжо будуць ведаць вопыт наш жніўня-верасня. Гэта як першая і другая там руская рэвалюцыя, напрыклад. І безумоўна, што калі ўлада будзе паводзіць гэтаксама, ну, цалкам магчыма, што і людзі будуць паводзіць зусім па-іншаму. Віталь, пакуль што дзякуй табе вялікі, далёка не сыходзь, мы яшчэ, магчыма, вернемся вось праз пару хвілін да размовы з табой. Я хацеў бы зараз яшчэ раз вярнуцца на менскія вуліцы і ў менскія двары. І вось мы гаварылі зараз пра рэакцыю сілавікоў, як паводзілі сябе ў жніўні яны. Сёння яны таксама былі, так бы мовіць, у форме, у тонусе. З самай раніцы у Менску ездзіла ваенная тэхніка, і не толькі. На захадзе Беларусі былі заўважныя танкі, але, магчыма, это звязана з нейкімі вучэннямі каля мяжы. Давайте зараз паглядзім это відэа, на якім бачна гэта перасоўванне вайсковай тэхнікі. Так добра беларусам это запомнілася вось са жнівеньскіх пратэстаў, з вераснёўскіх. Кожную нядзелю раніцы пачыналіся менавіта ад гэтага, калі па вуліцах, асабліва ў Менску, ездзілі цэлыя калёны военных машин, ездили за аўтаматамі і сілавікі, невядома дакладна да якіх сілаў, родаў сілаў войск яны адносіліся, ці міліцыя, ці амапу. Некаторыя з іх хадзілі нават у цывільнай форме. Вось так это все выглядае. Ну, я думаю, што большасць беларусаў да гэтага звыклася. Людзі записваюць відэа, выкладаюць у сваіх сацыяльных сетках, высылаюць іншым тэлеграмерам. І па вялікім рахунку асабліва гэта ўжо сёння, вадай, і нікога не здзіўляе. Вось вы бачыце перасоўванне тэхнікі на трасе. Невядома, куды і чаго яны едуць. Магчыма, тут, як гаварылі летась яшчэ спецыялісты-эксперты, тут перш за ўсё эфект
запалохванне, калі людзі бачаць і пераказваюць адзін другому. Вось я толькі што бачу на трасе там вайсковую калёну рушыць у бок Менску, будьце асцярожныя, натуральна, што гэта людзей стрымлівае і выходзіць, тым не менш да канца незразумела, навошта вайсковая тэхніка, калі за 6 месяцаў пратэстаў у ніводнага чалавека не была канфіскаваная, напрыклад, зброя або нейкія выбуховыя рэчы. Нагадаю, што адзінае паведамленне пра выбуховыя рэчы тады вось было звязанае падчас пратэстаў з Александром Трайкоўскім, нібыта ён хацеў кінуць самаробнае прыстасаванне ў бок сілавікоў, таму яны стрэлілі, але пазней на відэакадрах мы бачылі, што гэта была хлусня, што ніякага выбуховага прыстасавання ён не меў. А мы зараз з Віталём вяртаемся да размовы. Я толькі хацеў яшчэ нагадаць, пакуль Віталь падключаецца, што Еўрарада паведамляе, што о 19:05 у Менску была затрыманая дызайнерка і мастачка Саша Гушча. Дзяўчына ўдзельнічае ў пратэстах ужо не першы раз, і не першы раз яна ўжо таксама і затрымлівалася. Паводле дадзеных на 18:45 у Менску было затрымана 25 чалавек, а па ўсёй Беларусі было затрымана 45 чалавек. Гэта дадзеныя незарэгістраванага праваабарончага цэнтру «Вясна». Дараца Святлана Ціхановская Франак Вячорка паведаміў у сваім фейсбуку, што разам з міністрам замежных справаў Літвы Габрыэлюсам Ландсбергісам Святлана Ціхановская усклала кветкі на месцы пахавання выбітных беларусаў у Вільні. Гэта могілкі Роса. Нагадаю, сёння днём адбылося ўскладанне кветак да магілы Івана і Антона Луцкевічаў. Антон Луцкевічаў адзін са стваральнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі, аўтар 3-й устаўной граматы. Таксама кветкі былі ўскладзеныя вянкі да магілы, да месца пахавання Касця Каліноўска. А зараз, Віталь, давай вернемся з табой яшчэ да размовы. Мы гаварылі вось пра рэакцыю ўладаў, што яе можа прымусіць да нейкія, скажем, ці да перамоваў, ці да проста да нейкай рэакцыі, вось каб было бачна, што ў іх з'явілася палітычная воля да ўрэгулявання гэтага канфлікту. Але спачатку давай цікавы твой адказ на гэтае пытанне. Ці Александр Лукашенко пасля гэтых 6 месяцаў ён все ж таки моцна аслабеў, ці зараз ён моцна сабраў гэтую сілу і здолеў аб'яднаць вакол сабе рэшткі, канешне, гэтых самых адданых, у першую чаргу сілавікоў? Прабачце, у нас был зрыв сувязі і некалькі десяткаў секунд Нема праблемы, я паўтару. Я паўтару. Так, для тых таксама, хто далучыўся до нас недавно, я нагадаю, што з намі на сувязі Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік Радыё Свабода ў Менску. Віталь, ці за 6 месяцаў пасля выбараў Лукашенко стаў больш моцным, ці ўсё ж такі аслабеў? Ну, калі параўноўваць з 16 жніўня ці з 23 жніўня, то, канешне, стаў больш моцным. Тут не трэба толькі нейкія аптымістычныя даваць ацэнкі, паколькі тады відавочна ўлада хісталася, і ўлада хісталася па некалькіх параметрах. Перш за ўсё, сілавікі, якія зніклі проста пасля 3 дзён зверстваў пасля 11 жніўня. 12-го, так сказать, мяне выпусцілі праз суткі знаходжання, ўсіх выпускалі якраз 13 жніўня. Вось тады выпускалі ўсіх, і ў іх яны взялі такую вось палітыку, што больш нікога не браць, некалькі тыдняў людзі сотнямі тысяч збіраліся ў цэнтры Менску, сілавікоў не было відаць. Вот гэта был, напэўна, момант самы, канешне, пік слабасці ўлады, потым іх падтрымала Расія, потым і номенклатура, сілавікі канчаткова хіснуліся ў бок улады і сталі выконваць любыя самыя жорсткія зверскія распараджэнні. Гэта калі браць, ну, літаральна такі літаральны сэнс. Калі ж браць сэнс такі больш стратэгічны, то, безумоўна, параўнанні з тым, што Лукашенко быў да выбараў, зараз ён аслаб, ну, катэгарычна ў сэнсе стратэгічным. Яго не прызнае легітымным не толькі міжнародная супольнасць, што з ім ужо бывала, самае галоўнае, яго не прызнае легітымнасць большасць уласнага беларускага народа. Гэта, як паказвае сацыялогія, лічба асабліва не мяняецца, там застаецца его 20-25% такіх ябацькаў, якія таксама могуць яшчэ і хіснуцца к выпадку чаго. Але, ну, ён жыве, так звана кіруе, можна сказаць, народам, які альбо его актыўна, альбо пасіўна не прызнае, альбо актыўна, альбо пасіўна его, скажем, шчыра ненавідзіць. Так што ў гэтым сэнсе, безумоўна, слабасць ёсць, і слабасць тым, што, ну, калі на міжнароднай арене там 10 года, 19 снежня былі там санкцыі, але нейкі момант яны сталі аслабляцца, і потым все роўна его лічылі як бы кіраўніком дзяржавы.
то зараз я маю на ўвазе заходнія партнеры, то зараз відавочна захад з ім уже не будзе мець справу. Даволі, ну, здаецца, час, пакуль гэта не закончыцца якім-нибудь развязаннем палітычнага крызіса. То бок все разумеюць, што цяпер его уже не будуць прызнаваць кіраўніком дзяржавы, пакуль гэта не скончыцца там перамовамі, новымі выбарамі, ну альбо его адстаўкай. Так што вот такім сэнсе не канкрэтным там вулічным, што ён адстаяў сваю ўладу самымі жорсткімі рэпрэсіямі, а в сэнсе нейкага стратэгічнага развіцця, то ён просто падае в бездань вот гэтым стратэгічным сэнсе. Дзякуй вялікі, Віталій. Гэта быў Віталій Цыганкоў, палітычны глядальнік радыё «Свабода» з Менску. Зараз я хацеў бы зрабіць невялікі анонс. Мы ведаем, што сёння 21 гадзіне, прынамсі ў Менску, чакаецца святочны салют у сувязі з 103-й гадавінай абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Зразумела, ён не цэнтралізаваны, зроблены дзяржавай. Гэта будуць запускаць людзі, для якіх гэта важнае свята, то бок звычайныя беларусы. Давайте зараз паглядзім, як напярэдадні выглядаў салют у Беларусі. Учора ў Менску салют запусцілі ад 23 гадзіне 34 хвілін. Вы ведаеце, што гэта славуты артыкул адміністрацыйнага кодексу, па якім праходзіла большасць затрыманых за апошнія паўгода за ўдзел у так званых незаконных акцыях пратэсту. Так учора запускалі салют у Менску. Зараз до нас залучыцца чарговы госць, а я спачатку зраблю невялікі апдейт па навінах. У тэлеграм-каналах ёсць шмат відэа, як ідуць менскія вуліцы. Там кіроўцы святкуюць Дзень волі гукавымі сігналамі. Усе гэтыя сігналы добра памятаюць з мінулага году, з мінулага лета і восені. Белсат паведамляе о 19:12, што каля 20 чалавек затрымалі на мосце праз Свіслач на вуліцы Янкі Купалы, затрыманых пасадзілі ў аўтазак. У тэлеграм-каналах з'яўляецца відэа з невялікіх маршах, якія праходзяць у розных раёнах Менску. Па-ранейшаму паведамляецца пра кропкавыя затрыманні. Дарэчы, я хочу нагадаць, што наш стрым на Ютубе, который зараз, калі вы глядзіце на Ютубе, вы пішыце каментары, я іх бачу. Я іх пазней паспрабую некаторыя зачытаць, магчыма, таксама нашым госцям некаторыя пытанні перанакіраваць. Вот людзі тут пішуць, адразу бачу, што затрымана ўжо нават 60 чалавек. Магчыма, людзі ведаюць нейкія новыя паведамленні, новую інфармацыю. Калі толькі будзе самае апошняе наконт затрыманняў, пераважна ад праваабарончага цэнтра «Вясна», мне пра гэта паведаміць наш корэспандэнт, который гэтым займаецца, я адразу агучу гэта вам, але таксама будьце на нашым канале, тэлеграм-канале «Радыё Свабода». А зараз я запрашаю да размовы майго чарговага госця, гэта сябра Координацыйнай рады Юры Губарэвіч. Юры злучаецца зараз з намі. Мы з ім пагаворым таксама і пра пратэсты, і не толькі. Прывітанне, Юры. Добрый вечер. Юры, вы былі адным з сярод заяўніках вось гэтай такой афіцыйнай акцыі, якая меркавалася таксама адбыцца ў Менску да 25 сакавіка. Менгарвыканкам гэтую акцыю не дазволіў. Скажыце, класка, гэта быў нейкі тролінг з вашага боку, ці вы все-таки сапраўды спадзяваліся, што пасля ўсяго, што мы бачылі за апошнія 6 месяцаў, хтосьці дазволіць такую акцыю ў Беларусі? Ну, ведаеце, мы занадта лёгка прызвычаіліся даваць свае грамадзянскія канстытуцыйныя правы ў рукі тым, хто на сёння ўтрымлівае ўладу Беларусі. І калі яны фальсіфікуюць выбары, то заўсёды была ўстойлівая думка, што мы на гэтыя выбары не пойдзем, все роўна падманяць.
Но паглядзіце на вынікі мінулого года. Людзі пайшлі і даказалі, што яны маюць права на гэтыя выбары і ім вырашаць, хто будзе абраны, хто не абраны прэзідэнтам. Гэтак жа сама мы практыкуем падыходы і для права на правядзенне масавых мерапрыемств. Мы маем гэтае права запісанае ў Канстытуцыі, таму абсалютна лагічна, што мы, падаючы заяўку, спадзяваліся на тое, што гэта права будзе рэалізавана. І зараз мы маем таксама адказ, хто прыхільнік экстрэмісцкага развязвання сітуацыі і, скажем так, несанкцыянаваных выхадаў на вуліцу, а хто спрабуе дзейнічаць у рамках закона. І нас цяжка тут абвінаваціць тым, што мы якраз такі прыхільнікі нейкіх экстрэмісцкіх дзеянняў. Юрий, вось я перанакірую одно з пытання, которое я бачу зараз у каментарах на Фейсбуку. Я захвочваю всіх, хто глядзіць, шэрыць наши стрымы, высылаць яго сябрам. Наколькі магчымае некае еўрапейскае ўмяшанне вось в сітуацыю Беларусі, каб, напрыклад, паставіць умову, людзі выходзяць на вуліцу, іх ніхто не чапае, каб пабачыць, колькі рэальна праціўнікаў ёсць у Беларусі Лукашэнкі, і каб вось гэту, вы скажем, бяспеку гарантавалі, ну, не ведаю, палітыкі развязу, дзяржаўныя органы некія з краін еўрапейскага звязу, АБСЕ, напрыклад. Я боюсь, што, на жаль, такіх інструментаў у еўрапейскіх краінаў вельмі мала, альбо яны ўвогуле адсутнічаюць, і калі б яны былі, то ўжо напэўна, да гэтага часу яны былі б ужытыя. І тут самае галоўнае не падмяняць паняцці ў сваіх галовах, бо нават калі мы вернемся да ініцыятывы, ось апошняя, якая прагучала з боку штаба Светланы Ціхановскай пра правядзення апытання масавага і наступным правядзення перамоваў, то тут трэба разумець, што еўрапейскі бок, ён гатовы быць пасярэднікам альбо прадставіць гэтыя пляцоўкі для перамоваў, быць незалежным мадэратарам, калі на то пайшло, но ён не мае інструментаў прымусу. І адзіны інструмент, які на сёння ёсць, гэта в руках грамадзян Беларусі, якія па-ранейшаму выказваюць нязгоду з тым, што адбылося ў нашай краіне, якія па-ранейшаму не жадаюць жыць у той будучыню, якую для іх мадэлюе Александр Лукашенко, якія па-ранейшаму знаходзяць розныя формы пратэсту, каб падкрэсліць, што яны спыняцца не збіраюцца. Юрий, дарэчы, ці чулі вы сёння заяву рэдактара галоўнага «Эха Москвы» пра тое, што быццам бы ўжо дамовіліся Дзярждэпартамент ЗША з Міністэрствам замежных спраў Беларусі наконт вось гэтага пачатку перамову, пра які казала Светлана Ціхановская, і што быццам бы яны маюць адбыцца не пазней, чым травень распачацца, і быццам бы нават вось такім пасярэднікам у гэтых перамовах мае выступіць Швецыя. Ці штосьці вам пра гэта вядома, таму што все-таки Алексей Венедиктов, галоўны рэдактар «Эха Москвы», чалавек не апошняй інфармаванасці. На жаль, у Венедиктова было ўжо некалькі заяў датычных Беларусі ці магчымага развіцця падзей, не ўсе яны спраўджваліся. Ну, у дадзенай сітуацыі можна знайсці логіку хіба толькі ў тым, што Швецыя на сёння з'яўляецца кіраўніком в АБСЕ, і АБСЕ разглядаецца як адна з магчымых пляцовак для правядзення перамоваў. Таму пасярэдніцтва Швецыі я бы тут не выключаў, но ізноў-такі галоўны прымус іншага боку сесці за стол перамоваў. І все тое, што зараз адбываецца на вуліцах, это лязганне зброяй, там арышты, шматлікія шматгадовыя тэрміны, затрыманне актывістаў, прэвентыўнае затрыманне, гаворыць хутчэй не пра сілу, а пра слабасць, бо рэжым такім чынам спрабуе зарабіць сабе балы перад магчымай капітуляцыяй, выступіць з лепшай перамоўнай пазіцыі. Таму я таксама бы тут разглядаў магчымасць ўсё ж такі такога развязання сітуацыі шляхам перамоваў, шляхам прымусу ў дастаткова бліжэйшым будучыні. Юрий, пакуль не адключайцеся, зараз мы вернемся да размовы, а я хочу вось паказаць нашим гледачам кадры з Менску, з так званага велазаводу і трактарнага, як людзі гуляюць па сваёй сталіцы, яны маюць права гуляць па сваім родным горадзе. Мы бачым нацыянальныя сцягі, тут больш сотні чалавек. Людзі мірна ходзяць, адзначаюць дзень, які яны лічаць важным. А вось зараз гэта, бадай, новая Баравая, цэнтр так званага супраціву у Менску, хутчэй вакол Менску, бо это пад Менскам. Месца, куды неаднаразова сілавікі наведваліся і здымалі гвалтам нацыянальную сімволіку, і людзей там затрымлівалі. Тым не менш, як мы тут бачым, Баравая, як пішуць у тэлеграм-каналах, не здаецца. Я нагадаю, што вы глядзіце прамы эфір радыё «Свабода», прымеркаваны да 103-й гадавіны абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, а для вас у Прадзе працуе Дмітрый Гурневіч. Мы злучаемся з Беларусю не толькі з іншымі гарадамі, каб распавесці вам
і пра падзеі, і пачуць меркаванні наконт тых падзей, які адбываюцца ў Беларусі. Юры Губарэвіч, давайте вернемся з вами да размовы. Я хацеў все-таки спытацца, вы як прадстаўнік Координацыйнай рады, якая ад самага пачатку, фактычна ад першага дня свайго існавання гэтай славутай канферэнцыі, калі было абвешчана пра яе стварэнне, была гаворка пра тое, што рада імкнецца да перамоваў, да дыялогу. У сённяшніх умовах, калі адзіная мова, якой карыстаецца рэжым, гэта гвалт і насілля, як можна з імі размаўляць, як можна, не ведаю, прымусіць іх размаўляць, прапанаваць, чаму яны маюць захацець увогуле гаварыць, скажем, з Координацыйнай рады Святланай Ціханаўскай? Натуральна, што для нас па-ранейшаму непрымальны той шлях развязання канфлікта, які навязвае рэжым беларускаму грамадству, а менавіта запалохванне, сілавы варыянт падаўлення пратэстаў. Гэта все тое, што выкарыстоўвае рэжым. Наша прапанова – гэта перамовы, і перамовы так ці інакш адбудуцца, бо рэсурсы ў рэжыма не бясконцыя, грамадства не збіраецца здавацца. Ну і Координацыйная рада, як орган, які пакліканы забяспечыць такія перамовы, таксама працягвае сваю дзейнасць. Тут вельмі важна мабілізацыя ўсіх сілаў беларускага грамадства, і от якраз той прыклад, як разгортваюцца падзеі ў сённяшнія дні, сведчыць пра тое, што уплыў на тое, што адбываецца ў Беларусі, маюць не столькі замежныя нейкія коордынацыйныя цэнтры, пра якія заўсёды любіць казаць улада, а унутраная матывацыя людзей. Бо паглядзіце на формы пратэстаў. Учорашні салют напярэдадні роўна ў 23:34 амаль у поўнач, ён не быў нікім запланаваны, ён не анансаваўся загадзя з нейкіх вядомых тэлеграм-каналаў, ці такіх заклікаў не гучала ад лідараў, но людзі збольшага самаарганізаваліся, бо яны разумеюць, якія формы пратэсту на сёння прымальныя, бяспечныя, але ў той жа час і эфектыўныя, якія дазваляюць прадэманстраваць, што па-ранейшаму большасць грамадзян Беларусі не збіраецца змірыцца з тым, што ў нас адбылося. Юрий, яшчэ одно до вас пытанне. Ось якія сёння легальныя спосабы барацьбы засталіся ў беларусаў, каб все ж таки іх пачулі, той бок, да якога яны грукаюцца? Ёсць цэлы пералік гэтых спосабаў, ад эканамічных да напісання зваротаў і выхадаў на вуліцу. Вельмі шкада, што не все з гэтых спосабаў рэжымам успрымаюцца як легальныя, хаця відавочна, што яны не вядуць за сабой да парушэння законаў. Нават тое ж самае сходы грамадзян дзеля абмеркавання бягучай сітуацыі ці напісання петыцый, збор подпісаў, за гэта рэжым можа кінуць людзей за краты. Ну і зноў, людзі спыняцца не збіраюцца, яны знойдуць магчымасць, каб прадэманстраваць сваю незгоду і перадусім падтрымаць адзін аднаго. Бо вельмі важна салідарнасць і вельмі важна разумець, што нас у краіне па-ранейшаму большасць тых, хто хоча перамены. Дзякуй вялікі. Гэта быў Юрый Губарэвіч, сябра Координацыйнай рады, а таксама старшыня руху за свабоду, дарэчы, зарэгістраванага, які дзейнічае ў Беларусі цалкам легальна. Зараз мы працягваем далей наш эфір. Я некалькі літаральна хочу перад чарговым відэа зрабіць паведамленняў, агучыць. На Кастрычніцкай плошчы вось на 19:30, літаральна 3 хвіліны таму, працягваюцца затрыманні. Паводле відавочцаў і паводле тых відэа, якія з'яўляюцца ў тэлеграм-каналах, такое ўражанне, што затрымаюцца абсолютна ўсіх людзей, якія там ось апынуліся, хто нават побач праходзіць. У Санкт-Петербургу, гэта ўжо Расія, 4 грамадзянам Беларусі далі ад 4 до 7 сутак адміністрацыйнага арышту. Гэтыя людзі выходзілі на акцыі салідарнасці з Беларусі. Дарэчы, я нагадаю, што на першым этапе гэтыя людзі выходзілі штодня, абсалютна штодзённа прыходзілі да беларускага консульства ў Петербургу, паказваць сваю нязгоду з вынікамі выбараў і тым гвалтам, які ў Беларусі пасля іх распачаўся. Зараз давайте паглядзім невялічкае відэа, ужо не з Менску, пра тое, як Дзень волі адзначае беларуская правінцыя. Гэтае відэа з Баранавічаў. Дарэчы, горад пасля абласных найбуйнейшы ў Беларусі. Калі ласка, зараз мы побачым гэтае відэа. Я хочу таксама нагадаць, што менавіта з гэтага гораду паходзіць наш калега Ігор Лосік, беларускі тэлеграм-блогер, не толькі тэлеграм-блогер і твиттер-блогер, адзін з пачынальнікаў увогуле і папулярнасці твиттеру і тэлеграму у Беларусі, які зараз знаходзіцца у турме, пакуль што невядома дакладна за што. І мы таксама перадаем прывітанне ягонай сям'і, усім сваякам і блізкім людзям. Гэты чалавек звязаны з Радыё Свабода, ён таксама дапамагаў развіваць сацыяльныя сеткі Радыё Свабода. Калі ласка, зараз папрашу гэтае відэа з Баранавічаў. Дзень волі – гэта наша свята. Мы рассячэм ланцуг, мы вырвем
з'явимся з ярма. Ми все-таки справдім волі нашої свята. Чтоб не зубра стояла мне, я верил и на ней, что мы герои, разом с тобою, за твою частей, днем море злобности. Гэта былі сігналы ў Менску аўтамабіліста. Вот мне, дарэчы, даслалі толькі што ў прыват-паведамленне з тэлеграм-каналу, адзін чалавек, імя которага называць не буду, пра тое, што быццам бы паступіла вось каманда па лініі ДАІ пачынаць затрымліваць кіроўцаў, якія сігналяць, быццам бы іх будуць пазбаўляць вадзіцельскага пасведчання, але зразумела, кожны заўсёды сам прымае рашэнне, ці будзе ён далей сігналіць. Гэта асабістае рашэнне дарослых людзей. Я таксама нагадаю, што я бачу каментары, які вы дасылаеце. Пераважна гэта віншаванне з днём волі. Нават тут вот чалавек піша з Урала, привет з Урала, вам таксама прывітанне, таксама ўсім людзям, якія пішуць нам свае паведамленні. Тут людзі кажуць, баравая сіла, усіх са свята. Ну, вы можете далучацца, вы і так далучаныя. Калі вы хочаце прачытаць гэтыя каментары, то вы можете гэта зрабіць з боку ад манітора, дзе вы бачыце мяне і маіх гасцей. Зараз мы зробім невялічкі такі экскурс у гісторыю БНР, але звязаны, пэўна, з сучаснасцю. Я хацеў бы таксама нагадаць для тых, магчыма, распавесці, для тых, хто не ведае, што сёння Рада Беларускай Народнай Рэспублікі таксама існуе. Гэта, канешне, сімвалічны орган. Ён вось ад тых часоў, калі Беларуская Народная Рэспубліка не здолела стаць на ногі, дзейнічае. І такое сімвалічнае, вось, як кажуць, паходню перадае ад аднаго пакалення да іншага. І сёння прэзідэнт Рады Беларускай Народнай Рэспублікі жыве ў Канадзе. Гэта Івонка Сурвіла, народжаная ў Беларусі, ў Стоўбцах у 30-е гады мінулага стагоддзя. І штогод Івонка Сурвіла звяртаецца да беларусаў не толькі на 25 сакавіка, таксама на гадавіну слуцкага збройнага чыну, на некаторыя іншыя святы. Давайте зараз паглядзім невялічкі кароткі зварот з нагоды Дня волі і пазней вяртаемся да нашага чарговага госця. Дарагія суродзічы, сябры, ад імя Рады Беларускай Народнай Рэспублікі вітаю вас з угодкамі того слаўнага дня, калі наш народ стварыў пасля доўгай няволі сваю першую мадэрную незалежную дзяржаву, Беларускую Народную Рэспубліку. Прысвячаю мой сёлетні зварот героям, якія выйшлі пасля жнівеньскіх выбараў сотнямі тысяч на вуліцы нашых гарадоў пад бел-чырвона-белымі сцягамі, а таксама беларусам замежжа, якія іх падтрымалі ў іх змаганні за праўду і людскую годнасць, адабраных у іх здраднікам на службе суседняй імперіі. Хочу сказаць усім вам, мае дарагія сябры, як я моцна ганаруся вамі. 3 гады таму, з нагоды стагоддзя БНР, я выказала веру, што вы, нашая моладзь, вызваліць Беларусь ад дыктатуры і што, нягледзячы на тое, што вы цярпелі 26 гадоў пад ботам камуністычнага спадкаемца, вашая нябачная зброя, вашае пачуццё прыналежнасці да беларускай зямлі і вашая генетычная памяць перамогуць усе перашкоды на вашай дарозе, асабліва страх, на які разлічваў дасюль несумленны узурпатар, фальсіфікуючы выбары. Працэс пачаўся. Веру, што здзек, на які рэжым яшчэ ўсё дазваляе сабе, хутка дасць месца светлай, вольнай і дэмакратычнай Рэспубліцы Беларусь. А ў міжчасе моцна прашу вас, не трацьце надзеі. Заставайцеся з'яднанымі і салідарнымі пад знакам пагоні. Вашая салідарнасць, ваш гераізм, вашая любоў да свае бацькаўшчыны і да найбліжэйшых вам людзей, вашых братоў і сёстраў беларусаў, перамогуць нялюдскі рэжым, які ўжо столькі гадоў здзекуецца над вамі. Веру, што, як гэта абяцае наш нацыянальны гімн, разам мы адродзім жыццё рэспублікі сваёй. Дык дай Божа, жыве Беларусь!
прямо цяпер я бачу, як людзі адказваюць на ютубе жыве, на вокліч жыве Беларусі, і належыць адказваць жыве для тых, магчыма, хто не ведае, хаця я думаю, што такіх сярод нашых гледачоў няма, або амаль што няма. Перад чарговым відэа невялікі апдейт па навінах, як паведамляе тут Бай, у раёне станцыі метро Пушкінска адбываюцца затрыманні. Таксама відавочцы паведамляюць, што непадалёк ад сядзіба камітэта дзяржаўнай бяспекі на праспекце Незалежнасці, бліжэй да гасцініцы Менск, таксама затрымліваюць людзей. Таксама вось новы апдейт па Анджэі Пачобыце, журналісце, дзеячы польскай меншасці ў Беларусі, якога сёння раніцай у горадзе затрымалі, яго даставілі ў цэнтральны апарат следчага камітэту і пакуль што затрымалі на 72 сутак. Белсат паведамляе, што ў цэнтры горадні збіраюцца людзі, гэта адбываецца на вуліцы Савецкай, гэта такая цэнтральная вуліца гістарычнага горада. Там таксама, дарэчы, заўважылі і кіраўніка гарадзенскага АМАПу Віктара Краўцевіча, ён апрануты ў цывільнае. Віктар Краўцевіч адзначыўся ў Двухкосе і вельмі непрыгожа на думку жыхароў горадні летась, калі там адбываліся таксама вельмі драматычныя затрыманні. У інтэрнэце з'явілася відэа, як на легендарнай плошчы Перамен запусцілі чырвона-белыя балёнікі. Цэнтр Менску па-ранейшаму, нагадаю, перакрыты для руху транспарта паводле тэлеграм-каналаў. І зараз мы бачым, дарэчы, кадры тэлеканалу Белсат, наших партнёраў-канкурэнтаў у Двухкосе. Вось, а зараз я хацеў бы паказаць яшчэ раз відэа, якое, магчыма, мы не да канца вы пабачылі папярэднім разам. Гэта відэа, як сігналяць машыны на менскіх вуліцах. Тое самае адбывалася і ў жніўні, верасні мінулага года. Давайте паглядзім, як цяпер менчукі гулі. Пару слоў скажу для вас, шановныя гледачы, што зараз да нас залучаецца Юрый Деркахрус, палітычны глядальнік радыё «Свабода». Я вось менавіта ў Юрыя, пакуль ён далучаецца, магчыма, зараз мы яго бачым таксама на экране, і вы яго пабачыце. Хацеў бы прытанне, Юрый. Хацеў бы спытацца у вас, на вашу думку, вось тыя кадры, што мы бачылі вось у нашым эфіры сёння, што мы бачым ад самай раніцы у тэлеграм-каналах, у іншых сацыяльных сетках, паведамленні ў СМІ. На вашу думку, ці гэта, ну, так мовіць, расстроіць Александра Лукашэнку, увогуле беларускі рэжым, который таксама рыхтаваўся да гэтага дня? Ці для яго гэта уяўляе некую небяспеку, ці ўсё ж такі ён скажа, ну, пранесла? Ну, в стратэгічным сэнсе можа быць і гэта яго засмуціць, таму што гэтыя ўсе кадры паказваюць, што Беларусь жывая, Беларусь жыве, супраціў жыве, пратэст жыве. Ему б хотелось, чтобы все было уже тихо, чтобы все было зачищено. Хотя, з іншого боку, коли казать про масштабы, ну вот, коли параўновым. Юрый, дзякуй. Я мушу вас перарваць на одну хвіліну, тому што у нас зараз адмысловы госць з Вільні, гэта Святлана Ціхановская. Зараз она далучаецца до нас. У Вільні у гэтыя хвіліны адбываецца якраз акцыя, перамеркаваная да Дня волі. Зараз мы побачимо Святлану. Чекаємо сигналу з Вільні. Калі ласка, долучайтеся до брамы. Ад брамы мы распачнем марш. За Святланай Ціхановскай, калі ласка, долучайтеся. Дякую. Так, відэа вось нам забяспечвае прэс-сакратарка Святланы Ціхановскай Ганна Красуліна. Дзякуем ёй за гэта. Мы бачым зараз вось людзей, которые збіраюцца. Магчыма, я на хвіліначку некае мгненне сціхну, каб вы, магчыма, пачулі выступ, якія там гучаць. Калі гэта магчыма. Вось бачыце, колькі беларусаў сабралося тут з намі. Мы бачыце? Так, бачым, дзякуй вялікі за гэтыя кадры. Раскажыце, спадарыня Ганна, калі пачалася акцыя і што зараз канкрэтна адбываецца? Не ведаеце, Ганна Красуліна мяне чуе? Давядзецца мне расказаць. Сёння Бачыце вы Вільнюс? Так, бачым, дзякуй вялікі. Акцыя пачалася ў цэнтры Вільні. І наколькі я ведаю, яна мае скончыцца каля беларускага пасольства, дзе, дарэчы, ўжо насупраць вісіць велізарны чырвона-белы сцяг. Гэта Вільня, дзе цяпер знаходзіцца Святлана Ціхановская, ужо паўгода пасля вымушанага з'езду з Беларусі.
і таксама ейны штаб. Мы паспрабуем зараз са Святланай злучыцца, пагаварыць, дакладна мы ўжо злучыліся, але зразумела, што зараз хутка і блізка да яе падабрацца, магчыма, будзе невялікая праблема. Тым не менш, мы маем час. Нашы гледачы таксама маюць час. Так, зараз мы вернемся на імгненні яшчэ да Юрыя Даркахруста. Пакуль вось мы чакаем Святлану Ціхановскую. Юрый, калі ласка, вяртайцеся да нас. Пакуль Юрый вяртаецца, я тут дадам, што калі Святлана Ціхановская сёння з Габрыэлем Ландсбергесам складалі кветкі, гэта было на дзяржаўным узроўні, была спецыяльная ганаровая рота, таксама стаяла на могілках росы, дзе пахаваныя вельмі шмат заслужаных для беларускай гісторыі дзеячоў. Юрый, вы тут? Так. Юрый, вы, магчыма, не дагаварылі, так вы сказалі пра тое, што, магчыма, Лукашенко будзе засмучаны. Што найбольш яго засмуціла? Бібіканне на вуліцы ці ўсё ж такі гэтыя вось маршы людзей? Ну, я думаю, что, конечно, в первую чергу это марши людей, что все-таки не глядячи ни на что люди выходят. Хотя, з іншого боку, ведаеце, ну вот, глядячи по той колькости техники, якую яны сцягнули, по тых месцах, дзе яны яе разместили, скажем, у тым ліку каля стэлы, яны перасцерагаліся, яны разлічвались на большую колькасць, на значна большую колькасць. Ну, нагнаць столькі тэхнікі супраць соцень, ну, можа, некалькі тысяч чалавек, это Так, Юры, вознікаеце. Неяк... Юры, пакуль сувязь адновіцца, мы зараз пакажам невялікае відэа з пратэстаў. Пакуль відэа будзе рыхтавацца, я толькі дадам, адкажу на каментары. Тут некаторыя пішуць, што, магчыма, мы не вядзем прамы эфір. Вось спадар Андрэй Міцін піша, што гэта не жывы эфір. Все-таки гэта жывы эфір. Вы зараз вот бачыце, што я каментую вас, значыць, вы бачыце нашу на проставым эфіры. Зараз давайте відэа з пратэстаў. Я так разумею, гэта свежае відэа, наколькі мне падказваюць. Так, 6 і зноў аўтамабілі ў Менску. Давайте паглядзім. Жыве Беларусь! Сапраўды ўзнікае дэжавю жнівеньскіх падзей у Менску, калі ўвесь Менск цэнтр губ ад гэтага сігналу аўтамабіляў. Зараз мы пакажам відэа аднаго затрымання ў Менску. Адна з дзяўчын падышла, вы пабачыце гэта напрыканцы якраз відэа, да Ніны Багінскай, хацела сфатаграфаваць яе, і за гэта была затрыманая. Смотри, тормозят. А, нет. Тормозят, реал. Смотрите, какой беспредел. Мы незалежные под кіраўніцтвам Чырвонай Москвы. Тут гаспадарит. Юрый вяртаецца до нас. Юрый Даркахрус, палітычны аглядальнік радыё Свабода. Юрый, я хацеў бы вам адрасаваць пытанне, якое я атрымаў. Я не магу на яго адказаць, бо гэта не моя місія палітычнага каментатора. Тут вось спадарня пытается: у нас все прекрасно. Чего хотят эти люди, которые выходят? Хотелось бы знать конкретно. Вы ведаете, как палітычны аглядальнік, чаго хочуць гэтыя люди? Ну, люди много чего хотят. Люди хотят свободы, люди хотят добробыту, а не по 500, якое зусім не ідэал. Люди хочуць, каб людзей не гвалцілі, каб людзей не катавалі. Люди хочуць мець свабодныя выбары, што маюць людзі ў іншых краінах, тым ліку і непадалёку. Яны бачаць, як жывуць людзі, і не толькі, скажам, у Нямецчыне, але і ў Польшы, у Літве.
Вот этого всего яны хочуць жыць так, як людзі жывуць 100%. там, а не так, как жывуць яны. Юры, скажите, ласка, на вашу думку, што вось можа стаць таким імпульсам, каб вось гэтыя мірныя пратэсты, пра которые кажа і Святлана Ціханаўская, і Павел Латушка, ды і іншыя таксама палітычныя лідары, зноў Беларусі пачаліся, і з улады была вымушаная пайсці на пэўныя перамовы, каб гэты крызіс скончыць. Ну, ведаеце, штосьці. Вот какое-то то, что называют англичане ивент, подзея с великой литеры. Это может быть какой-то резкий экономичный кризис, не ведаю, девальвация там, или штосьці такого кшталту. Это может быть, скажем, какая-то новая змена ситуации с ковидом, с коронавирусом. Дзякуй вялікі, Юры, і пакуль што дзякуй, магчыма, мы яшчэ і напэўна мы вернемся яшчэ напрыканцы размовы, да нас яшчэ далучыцца чарговы палітычны аглядальнік. Я хацеў бы перайсці яшчэ да пару каментароў, которые прагучалі вось тут на Ютубе. Адзін з іх адресаваны мне. Ведущие пыкают-мыкают, сами не знают, чего хотят. Ну, все ж таки я откажу, калі б я апынуўся на вуліцы дзесьці ў цэнтры Менску, маёй задачай было падысці да людзей, якія там знаходзяцца, і запытацца якраз такі, чаму яны пратэстуюць. Гэта функцыя журналіста. Менавіта гэтая функцыя выконваецца мною цяпер, калі вы не ведаеце. Людзі пытаюцца, таму, натуральна, культура вымагае і выхаванне ад мяне гэта абвесціць. Хаця людзі адказваюць наўпрост спадарні, который тут пытаецца, чаго выходзіць. Людзі хочуць міру, а рэжым хоча вайны. Я думаю, што гэта адказ лепшы ў 100 разоў, чым тое, пра што пыталіся у мяне. Зараз абяцаны экскурс у гісторыю. Мы зараз знаходзімся ў Празе. І вось літаральна некалькі сотняў метраў ад таго месца, дзе я зараз знаходжуся, гэта сядзіба Радыё Свабода, ёсць альшанскія могілкі. Гэта месца, дзе пахаваныя некалькі вядомых беларусаў. Сярод іх таксама і прэзідэнты, былыя прэзідэнты Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Яны жылі 60 гадоў таму, 70 гадоў больш за гэты час у Празе і былі пахаваныя тут. За гэтымі магіламі даглядае беларуская дыяспора. І на гэтыя могілкі пайшоў таксама наш журналіст Сергей Навумчык, таксама звязаны з Радай БНР. І вось зараз каля адной з магілаў ён раскажа нам пра гісторыю і чалавека, который там пахаваны, і пра сам дзень волі, які сёння адзначаецца. Сергей, раскажыце нам, дзе вы зараз знаходзіцеся. Добрый дзень. Штогод 25 сакавіка тут на альшанскіх могілках шмат беларусаў, дзесяткі, якія прыходзяць ушанаваць памяць заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну, але цяпер у Празе лакдаун, людзей тут практычна няма, нават можна зняць рэспіратары. Сапраўды, вось на гэтае месца, якое стала святым, збіраюцца не толькі празскія беларусы, але і тыя, хто прыязджаюць у Прагу. Я магу назваць і Васіля Быкава, і старшыню Рады БНР Івонку Сурвілу, і палітыкаў Станіслава Шушкевіча, Зенона Пазняка, Александра Міленкевіча, Андрэя Саннікава, Анатолія Лябедзьку, шмат каго, якія пры самых, можа быць, розных сваіх палітычных разыходжаннях у нечым, адзіныя ўсё ж такі ў тым, што гэтае месца для іх святое. Вот я зараз каля месца спачывання Пётры Крычэўскага, прэзідэнта Рады БНР. Ведаеце, калісьці Васіль Быкаў сказаў вось такую думку, выказаў, што мы часам, выказваўся ён, вельмі неправільна называем Лукашэнку першым прэзідэнтам Беларусі. Ён гэта казаў, калі Лукашенко яшчэ быў легітымным прэзідэнтам. Першым прэзідэнтам Лукашенко не быў, сказаў Быкаў. Да гэтага у Беларусі былі свае прэзідэнты. І вось такім прэзідэнтам якраз з'яўляўся Пётр Крычэўскі. Ён стаў прэзідэнтам ужо тут, у Празе, куды ён і сотні, нават тысячы іншых беларусаў прыехалі пасля таго, як БНР была здушаная бальшавікамі, а прыехалі яны на запрашэнне тагачаснага прэзідэнта Чэхаславацкай рэспублікі Масарыка, які запрасіў тых, хто уцякаў ад бальшавікоў, сюды у Чэхаславаччыну, тады яшчэ у Прагу. І тут, сапраўды, быў цэнтр дыяспоры, тут быў цэнтр беларускага змагання. І вось калі мы зараз гаворым пра тыя падзеі, якія адбыліся летась у жніўні,
калі мы, можа быць, некаторыя з нас ці многія з нас выказваем нейкае такое расчараванне, што хацелася, каб гэта адбылося хутка, каб хутка паў рэжым, каб хутка прыйшла перамога, каб хутчэй усталяваўся чырвона-белы сцяг ужо над дзяржаўнымі будынкамі Беларусі. А вот так не атрымалася, ужо паўгода прайшло. Мы павінны, можа быць, паглядзець на гэта больш рэтраспектыўна, праз прызму гісторыі. Скажем, той же самай Беларускай Народнай Рэспублікі, якая была заснаваная больш як 100 гадоў таму, і вось все гэтыя дзесяцігоддзі ішло і ідзе змаганне за незалежнасць. А Пётр Крычэўскі якраз быў на перадзе гэтага змагання. Сёння тут, я паўтаруся, няма людзей, бо лакдаун, але я зраблю тое, што мы робім кожны год у гэты дзень, у 25 сакавіка, на дзяды, у іншыя дні, калі прыходзім, мы запальваем свечкі памяці. Гэта быў Сергей Навумчык з альшанскіх могілак у Празе. А зараз мы вяртаемся ў Вільню і бачым вось кадры, дзе Святлана Ціханаўская разам з міністрам, здаецца, замежных справаў Літвы Габрыэлюсам Ландсбергісам рушыць у шэсці ў бок беларускай амбасады, дзе вось мае гэтая акцыя завершыцца. На жаль, у нас ёсць пэўная тэхнічная праблема, спадарня Ганна, здаецца, нас не чуе. Калі, Ганна, вы нас чуеце, падайце нейкі сігнал. Вы чуеце нас? Я прошу прощения. Да, Вітаўтас. Так, сапраўды, гэта міністр замежных справаў Літвы, той самы міністр, который сказаў, што хутчэй пекла застыне, чым літоўскі бок выдасць Беларусі апанентаў рэжыму. Так, вот бачым мы размовы, і там ёсць таксама Святлана Ціханаўская. Менавіта па гэтай прычыне мы пакуль што не можам далучыцца да гутаркі са Святланай, паколькі яна ідзе ў шэсці, размаўляе з людзьмі, з міністрам, але мы спадзяемся ўсё-такі на тое, што у нас гэта яшчэ да канца нашага эфіру гэта атрымаецца. А калі не атрымаецца, то Святлана Ціханаўская будзе мець яшчэ мноства магчымасцяў адказаць на нашыя пытанні на нашых каналах у Ютубе. Гэты канал, который вы глядзіце, і канал Свабода Прэміум. Подписывайтесь, калі вы не зрабілі. Так, мы чуем зараз Ганну Красуліну. Паспрабуем паслухаць. Скоро будем разворачивать наш флаг. Так, наколькі... вось дакладна, я ўзгадаў. Удзельнікі гэтага шэсця нясуць паўкіламетровы сцяг чырвона-белы ад кафедральнай плошчы. Дарэчы, там летась пачыналіся ўрачыстасці пахавання Касуся Каліноўскага і паўстанцу Каліноўскага. І гэты паўкіламетровы сцяг зараз рушыць у бок беларускай амбасады. Дарэчы, у цэнтры таксама літоўскай сталіцы, трошкі так наводшыбе ад гістарычнага цэнтру, але все-таки гэта цэнтр. Когда президент вместе с народом, когда президент не прячется от людей, И это президент. Сад подтягивается к нам. Гітанас Наўседа, калі не памыляюся, калі там президент, по слову Ганны, вот так? Там тоже ждут люди уже на выходе из сада, видите? Люди ждут на выходе из сада президента, и президент подходит. Так, спокліч з прэзідэнцкай кампаніі «Верым, можам, пераможам». Дарэчы, яшчэ з кампаніі 2006 году, калі балтаваўся Александр Меленкевич і Александр Казулін. Ёсць Светлана з кветкамі. Так, мы бачым Светлану Ціханаўскую. Так, мне падказваюць, што там не толькі Габрыэлюс Ландсбергіс, але таксама ягоны дзед Вітаўтас Ландсбергіс, адзін з айцоў новай літоўскай рэспублікі 90-х гадоў, калі незалежнасць была адноўлена Літвы пасля савецкай акупацыі. Ёсць так, там Ганна кажа пра ахову навокал, і гэта ахова, бадай нават ёй замінае падысці бліжэй да Святланы Ціханаўскай. Мінуту таму і павольна рушыць шэсце, паколькі спадару Ландсбергісу ўжо больш за 85 гадоў. С большим уважением о Ландсбергисе говорят вокруг. Не часта можна падысці да прэзідэнта з мабільным тэлефонам і здымаць яго. У Беларусі такое здаралася нечаста, напрыклад, на МЗКТ.
Мы это відэа бачылі летась і бачылі тое, што людзі гаварылі Александр Лукашенко падчас гэтага запісу відэа на телефон. Работать непросто в таких условиях. Мы згодныя. Но сейчас вот люди, Давайте еще пару кадров поглядим. люди ждут здесь, с этой стороны. Вот вы видите Вильнюс. Тым часам Менск набліжаецца да 20-й гадзіны літаральна за некалькі секундаў. І пакуль у нас ёсць магчымасць, бачу, што ў Берасці вызвалілі журналістаў Мілану Харитонову і Алеся Левчука з РУС, але затое затрыманне ўжо ёсць у Бабруйску некалькі чалавек. Так, мы бачым зараз Вільню і 6 гонар Дня волі. Одевайте маску, вы без маски. Ось бачыце, як пільна ахова маску нават трэба апранаць. Локдаун у Літве, наколькі нам вядома. Ну, мы, магчыма, еще вернемся да Вільні, калі Святлана Ціхановская зможа з намі пагаварыць, а мы зараз на хвіліначку еще вяртаемся да размовы з Юрыем Даркахрустам, палітычным аглядальнікам Радыё Свабода. Юрый, вы тут? Зараз Юрый далучыцца. Прывітанне, Юрый, еще раз. Прывітанне. Юрый, паколькі мы побачылі зараз Святлану Ціхановскую, скажыце, калі ласка, магчыма, вы ведаеце, ці ёсць нейкія сацыялагічныя дадзеныя, якія зараз сведчаць пра тое, ці ўпаў, ці павысіўся давер да Святланы Ціхановскай, паколькі абсолютна бачна, многія эксперты падкрэсляць, што все-таки яна вырасла у палітычным сэнсе сапраўды на лідера за гэты час вось ад прэзідэнцкай кампаніі, калі яна, ну, сама пра сябе казала, ад хатняй гаспадыні вот мусіла пайсці ў гэту прэзідэнцкую кампанію. Ну, апошнія дадзеныя Chatham House, якія былі, здаецца, у студзені, што она, здаецца, на 4-м месцы паводле прэзідэнцкага рэйтынгу. То есть, в адказ на пытанне, ну, вот, кого бы хотели бачыць прэзідэнтам, то на 1-м месцы Бабарыка, на другім, третьем Лукашенко і Латушка, ну, і на 4-м месцы Ціхановская. Але это, ну, як бы такой электоральный рейтинг, а что тычыцца даверу да яе, то ён вельмі высокі. Люди подтверждают, что да, яны галасавалі за яе, больш за палову паводле гэтага апытання, ну, там сярод гарадскога насельніцтва, але ну, тым не менш, это большая частка Беларусі. Ну і пра высокі давер да яе сведчыць вынікі кампаніі збору подпісаў за перамовы на платформе «Голас», да якой яна заклікала. Ну і вось ужо сёння на раніцу 750 тысяч, гледзячы на тое, што ну, ситуация все-таки не такая, як жніўні мінулага году была, але это вельмі шмат. Это хто, калі мог сабраць 750 тысяч у Беларусі, под чым бы то не было. Вот у дадзеным выпадку гэта на яе заклік, так что это показнік даверу да яе і яе аўтарытэту. Тут трэба таксама нагадаць пра тое, што сайт платформы «Голас» у Беларусі блакаваўся неаднаразова, і вось апошнімі якраз разамі пасля абвешчанага галасавання за перамовы. Это першая справа. Другая справа, што ўсё ж такі нават просто прагаласаваць праз мабільны тэлефон, а ў Беларусі я проста нагадаю, што ну, усе мабільныя нумары далучаны як бы да пашпарту, нельга купіць просто так сім-карту, як гэта раней было ў многіх краінах. Таму, натуральна, у гэтай атмасферы рэпрэсія, магчыма, ніколі на гэта здолее пайсці, нават проста выслаць смс або праз тэлеграм-чат даслаць у бот паведамленне, што ён за перамовы, хаця б здавалася, што цяжкога або складанага ў тым, каб быць за перамовы, але сама рэакцыя ўладаў, яна вельмі паказальная, блакаваць сайт, дзе галасуюць за мірны выхад з крызісу. Ну так, але я як бы хочу сказаць пра іншае, што, скажем, калі у жніўні самый, так бы мовіць, разгар всіх жарсцяў, на «Голасе» зарэгістравалася прыкладна каля 1 мільёна чалавек. І тое, што зараз, нібыто в такую сітуацыю, калі ну, уже масавых пратэстаў не так шмат, але вот, на мой погляд, вот эта лічба 750 тысяч пацвярджае тое, пра што вот я сказаў вам на пачатку, што жыве Беларусь. І вот этот пратэст, ён ну, перайшоў як пажар на тарфянікі. На вонкі яго не бачна, но сітуацыя зусім не стала як бы абсалютна
спакойна, як на могілках. Дзякуй вялікі, Юры. Я зраблю невялікі апдейт па апошняй інфармацыі з Беларусі. Вось якраз такі некалькі хвілінаў таму стала вядома, што каля мемарыяла з Александру Тарайкоўскаму, гэта каля станцыі метро Пушкінская, з'явіліся чырвона-белыя кветкі. Фотаздымак з гэтага месца, з месца гэтай падзеі ёсць у тэлеграм-канале порталу онлайнер. Раней паведамлялася пра вялікую колькасць сілавікоў вось каля станцыі метро Пушкінская. Нагадаю, гэта месца гібелі Александра Тарайкоўскага. І вось інфармацыя ад порталу Тутбай, што у партызанскі РУС з аўтазакам, дакладней аўтазакам, прывезлі 20 затрыманых чалавек. І апошняя інфармацыя, якраз такі Юрый агучваў пра колькасць прагаласаваўшых. Дакладна гэта на дадзеную хвіліну 755 419. Зараз вы бачыце у паралельным экране відэа затрымання ў Менску. Падаецца, гэта відэа мы бачылі, але да нас залучаюцца новыя людзі, таму вось так сёння выглядае атмасфера ў Менску на Дзень волі, 103-ю гадавіну абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Дзень, які ніхто не анансаваў, як дзень нейкіх гвалтоўных пратэстаў. Проста шпацыр, Ніна Багінская. Так, Дзень незалежнасці ад чырвонай Масквы. Так, Ніна Багінская пракаментавала, відаць, мэту свайго прыходу на гэтую акцыю. Зараз невялічкі таксама зноў жа экскурс гістарычны, але з актуальнай такой афарбоўкай. Мы ўжо казалі пра тое, што ў Прадзе пахаваныя два прэзідэнты Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, якія тут дзейнічалі пасля таго, як Рада не змагла дзейнічаць у Менску. Але Чэхію і Беларусь звязваюць вялікія сувязі яшчэ да гэтага. Адразу пасля таго, як БНР, як сказала Ніна Багінская, была чырвонай Масквой фактычна разгромленая, многія з Беларусі студэнты паехалі вучыцца ў Чэхію, у Прагу, напрыклад. І чэшскі ўрад тады даваў ім стыпендыі на навучанне ў чэшскай Празе. І нават Антон Луцкевіч, прэм'ер-міністр і ініцыятар трэцяй устаўной граматы, якая абвяшчала незалежнасць БНР, ён якраз такі сустракаўся са стваральнікамі, першым прэзідэнтам Чэхаславацкай рэспублікі Томашам Масарыкам. А сёння зараз мы пабачым зварот міністра замежных справаў Чэхіі Томаша Петшычыка, гэта цяперашні міністр. Ён напісаў адмысловы відэазварот да беларусаў з нагоды Дня волі. Вы яго пабачыце па-беларуску. Паважаныя сябры, сёння беларусы па ўсім свеце, у тым ліку і ў Чэшскай рэспубліцы, адзначаюць гадавіну незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І я з гэтай нагоды хацеў бы шчыра павіншаваць не толькі беларускую меншасць у нас, але і ўсіх беларусаў, якія лічаць гэтае свята сваім. 25 сакавіка 1918 году гэта дата, калі ўзнікла незалежная Беларуская Народная Рэспубліка. Яна застаецца для многіх беларусаў сімвалам змагання за незалежнасць, а таксама за свабоду і нацыянальную культуру. І для нас, чэхаў, 18 год таксама сімвалічны. І таму не дзіўна, што нашы народы і іх прадстаўнікі ў тыя часы завязалі цесныя кантакты. Урэшце, у 20-30-х гадах мінулага стагоддзя міжваенная Чэхаславаччына стала для прадстаўнікоў беларускай дыяспары бяспечным прыстанішчам. Прыстанішчам Чэхія застаецца і сёння, у часы, калі шмат беларусаў цярпяць пераслед з боку рэжыму Лукашэнкі. Чэхія дапамагае і гатовая надалей дапамагаць тым, хто дамагаецца дэмакратычнай Беларусі і хто хоча жыць у краіне, дзе паважаюцца фундаментальныя правы чалавека. З увагі на наш уласны досвед мы не можам бяздзейна назіраць за тым, як рэжым у Беларусі ўжывае брутальны гвалт супраць мірных дэманстрантаў, узмацняе рэпрэсіі супраць грамадзянскай супольнасці, у тым ліку студэнтаў і незалежных журналістаў, прымушае замаўчаць апазіцыю. Я рабіў гэта ўжо некалькі разоў, паўтару гэта і сёння. Я заклікаю беларускія ўлады вызваліць усіх палітычных зняволеных, спыніць усе рэпрэсіі і распачаць дыялог з сваімі грамадзянамі, якія не патрабавалі нічога іншага, як толькі павагі да іх грамадзянскіх правоў, у тым ліку права на свабодныя і справядлівыя выбары. Дарагія беларускія сябры, шмат у чым у гісторыі Чэхаславаччыны і Беларусі за апошняе стагоддзе можна знайсці падабенства. Нашы народы культурна блізкія, і з гэтай прычыны лёс вашай краіны нам неабыякавы. Я хачу вам падзякаваць за тое, што вы і сёння сваімі дзеяннямі нагадваеце, як важна актыўна змагацца за свабоду і дэмакратыю. Сёй той у Чэхіі праз 30 гадоў пасля аксамітнай рэвалюцыі пра гэта забываецца. Жадаю вам усім, магчыма, крыху парадаксальна, каб і вы маглі праз 30 гадоў пачаць забывацца, як гэта было, жыць у несвабоднай краіне.
Не пакідайце надзеі на свабодную Беларусь. Бо так сказаў Вацлаў Гавел, надзея – гэта не перакананне ў тым, што нешта скончыцца добра, это ўпэўненасць, што нешта мае сэнс, незалежна ад таго, як яно скончыцца. Гэта быў зварот з нагоды дня волі міністра замежных справаў Чэхіі Томаша Петшычыка. І яшчэ адна дыпламатычная навіна пра прызначэнне Владзімірам Пуцінам новага пасла ў Беларусі Евгенія Лук'янова. У мінулым Лук'янов працаваў журналістам, намеснікам дырэктара Эрмітажу, банкірам у Дрэздэнербанку і ВТБ і намеснікам дзяржсакратара Рады бяспекі. Дарэчы, былі ў тэлеграм-канале паведамленні і фотаздымкі з такіх сілавікоў і машынаў ваенных каля расійскай амбасады, але пазней стала вядома, што гэта звязана з тым, што папярэдні амбасадар Дмітрий Мезенцаў якраз-такі развітваецца, мае там некую імпрэзу святочную сувязі. Ну, не з днём волі, а са сваім развітаннем Дмітрий Мезенцаў цяпер пойдзе на павышэнне, так это выглядае, на пасаду у так званай саюзнай дзяржаве. Невялічкі апдэйт яшчэ па інфармацыі на гэтую хвіліну, то бок на 20:10 у Менску. У тэлеграм-каналах з'явілася відэа, як над праспектам Незалежнасці у самым цэнтры Менску запусцілі чырвона-белы сцяг. Анатолія Куліка і Геннадзя Вішнеўскага выпусцілі з Раус у Ляхавічах, аднак там меркавана застаюцца яшчэ 6 затрыманых. Крыніца, чытачы тэлеграм-каналу Белсат, наколькі я разумею. На 19-ю гадзіну валанцёрам вядомыя імёны 41 затрыманага у Менску. А зараз Юрый Дракахруст яшчэ да нас далучыцца на сёння, бадай, ужо апошні раз. Юрый, скажыце, калі ласка, зараз мы глядзелі зварот міністра замежных справаў Чэхіі, і хаця Чэхія даволі актыўная і прапаноўвала там і дапамогу Беларусі, і дапамагае лекарам і людзям, которые былі збітыя, лечыць іх, пра гэта неаднаразова мы паведамлялі. Як увогуле вы ацэньваеце рэакцыю заходніх краін наперш? Ці яна, скажам так, для рэжыму Александра Лукашэнкі небяспечная, вось гэтыя санкцыі чарговыя, якія сталі вядомыя пра Латвію сёння, ці ўсё ж такі для яго гэта хутчэй мінімальныя страты, магчыма, толькі рэпутацыйныя, хаця для рэпутацыі Лукашэнкі, здаецца, ўжо нічога не можа перашкодзіць. Ну, я мяркую, што тыя санкцыі, якія зараз дзейнічаюць, можа, яго не так і палохаюць. Але я думаю, што яго палохае перспектыва. Его палохае, што будзе далей, і ўжо потым пачнецца і, скажем, эканамічныя санкцыі, а дайсці можа шмат да чаго. І ён, дарэчы, вельмі стараецца в двукосці, так сказаць, каб в этом накірунку падштурхнуць. Таму што я думаю, што тое, што зараз творыцца в адносна польскай меншасці, польскіх актывістаў, а менавіта пагром інфраструктуры, скажем так, незалежнага грамадства, польска-арыентаванага, скажем, польскіх арганізацый, тое, што творыцца ў горадні, это, я думаю, што моцны штуршок не толькі для Польшы, каб яна адрэагавала, але для развязу. Таму што ў развязе не любяць, калі пераследуюць меншасці. И я не выключаю, что вот этот фактор может стать особо, так бы мовить, мощным штурхушком для того, чтобы наступный пакет, 4-й пакет санкций относно Беларуси, я бы сказал так, неприемно здзівіў беларускія ўлады. И я не выключаю, что так и будет. А я еще раз скажу, что на кожные санкции, ведаете, это как у России была, памятаете, ситуация, когда только после войны в Крыме они рогатали, ой, да что санкции, там 10 человек ввели санкции, это ерунда, мы там крутые. Вот мы бачим зараз, какие они крутые. Вот. И санкции это в каток, все далей. Вот Александр Лукашенко, я думаю, вот, мае на увазе и перасцерагается того, что не того, что есть зараз, а того, что будзе. Юрий, яшчэ апошняе пытанне, а як вы ацэньваеце рыторыку цяперашнюю Расіі, ці ёсць там некая змена і ў які бок у вас адносна падтрымкі Александра Лукашэнкі? Это складанае пытанне. Пакуль нічога не мяняецца. Больш за тое, абвастраецца супрацьстаянне Расіі з Захадам, першую чаргу са Злучанымі Штатамі. Вот это
эпизод з тим, як Байден, ну, фактично підтвердив, сказав, що, ну, да, Путін забойця. Так життя склалося. Ось, реакція. Ну, і в этой ситуації, якби, політика ставить Лукашенку побач з Путіним. Але от цікава новина апошніх дзён. Вядомы расійскі журналіст, медыа-менеджер Алексей Венедиктов напісаў у себя в тэлеграм-канале про тое, што па яго звестках да 1 траўня пачнуцца тыя самыя перамовы, да якіх заклікае Ціхановская пад эгідай АБСМ. Ну, в данном выпадку, ведаеце, мне цікава, тут цікава не сама інфармацыя, цікава сама асоба. Вот. А праз Венедиктова вельмі часто Кремль так вельмі акуратна, так сказать, посылае пэўныя сігналы. І вот я, напрыклад, успрымаю эту інфармацыю не в тым сэнсе, што будуць гэтыя перамовы, не будуць, ведае пра, а то, што Кремль, як бы кажа Александру Лукашенко, што Александр Григорьевич, не все так у вас хорошо, как вот вам здаецца, і што вам все на ўсходзе гарантавана. Мы можем и погуляться, мы можем поговорить вот с нашими заходними партнерами про что-то. Так что вы не отчувайте себя абсолютно упевненным там. А так, а Кремль причем? Это Венедиктов написал. Але, так сказать, такое подморгивание. Ну, вы же разумеете, кто такой Венедиктов? Так, я, здаецца, калі не памыляюся, то Эхо Москвы адным з ягоных акцыянераў з'яўляецца Газпром, ну гэта дзяржаўны гігант расійскі. Дзякуй вялікі, Юры. Гэта быў Юры Дракахрус на сувязі з намі. Каментаваў апошнія паведамленні і ўвогуле палітычныя баталіі апошніх 6 месяцаў у Беларусі. А зараз я хацеў бы паказаць невялікае відэа, пра якое, хутчэй пра гэту падзею, якую я ўжо узгадваў, і літаральна некалькі хвілінаў таму пра тое, што, здаецца, над праспектам Незалежнасці, так, узняўся вялікі чырвона-белы сцяг. Зараз мы паспрабуем пабачыць гэта на відэа парталу Тутбай, падае ад чытача парталу Тутбай. Мы бачым гэта відэа, так, гэта, здаецца, дзяржаўны цырк насупраць помніку Янку Купалу. Вось гэта было тое караценькае відэа, а я хацеў бы яшчэ зачытаць некалькі каментароў з нашага Ютубу, хаця, ну, все якраз такі, магчыма, маюць магчымасць іх прачытаць, там для тых, хто не глядзіць у правы бок, дзе адчынены чат, там адбываецца сапраўдная гістарычная баталія. І вось зварот адной з спадарынь, которая кажа, што тут вот змагары сабраліся, которые лічаць сябе адзіным народам з Польшчай і Літвой, маюць польскія і літоўскія карані, а яна сапраўдная беларуская, звязаная са Святой Руссю, таму што Белая Русь гэта таксама рускія. Ну, такія меркаванні таксама ёсць, мы, як СМІ, даем права кожнаму выказацца, а ўжо тое, што гэтай спадарыні там адказваюць, вы можете зараз паглядзець і далучыцца, і дыскутаваць. Натуральна, мы заклікаем рабіць гэта вельмі культурна. Зараз мы хочам паказаць чарговае відэа, чарговае злучэнне з альшанскіх могілкаў у Празе, дзе Сергей Навумчык знаходзіцца ля магілы другога прэзідэнта Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Пасля гэтага караценькага відэа мы вяртаемся ў студыю і чакаем нашага чарговага госця. Чарговым госцем, наколькі мне вядома, будзе Павел Латушка. А зараз я знаходжуся ля магілы Васіля Захаркі, прэзідэнта Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Тут спачывае ён і ягоная жонка Пелагея. Ввогуле на альшанскіх могілках магілы не толькі Крычэўскага і Захаркі, але і выбітнага нашага беларускага спевака Міхася Забейды Суміцкага, консула Беларускай Народнай Рэспублікі Міколы Вяршыніна. Тут ляжыць, мы не ведаем дзе, бо магіла ўжо даўно згубленая, і Тамаш Грыб, і, канешне, шмат такія беларусы, як і па ўсім свеце ляглі яны, тыя, хто быў вымушаны пакінуць Беларусь. Я толькі адзін эпізод прыгадаю з біяграфіі Васіля Захаркі. У часе нацысцкай акупацыі, калі Чэхаславаччына была пратэктаратам Трэцяга райху, нямецкія ўлады вельмі хацелі, каб Васіль Захарка, як прэзідэнт Рады БНР, падтрымаў Гітлера, каб ён звярнуўся з адпаведным лістом, падпісаў адпаведныя дакументы і гэтак далей. Захарка тады ўжо даволі хворы, жыў, ну, калі не сказаць, у жабрацтве, дык вельмі і вельмі незаможна, проста бедна. Але ён гэтага не зрабіў. Ён не падтрымаў Гітлера. Прэзідэнт
Рады Беларускай Народнай Рэспублікі не падтрымаў нацыстаў. На жаль, у гісторыі Беларусі ўжо значна пазнейшай былі і застаюцца кіраўнікі, якія за цыстэрну нафты гатовыя былі прадаць і гонар, і незалежнасць. Але вось тое, што тады падчас вайны зрабіў Захарка, перадаўшы паўнамоцтвы Рады БНР тады Ларысе Геніуш, а далей это ўжо пайшло тэстаментам у наступным пакаленні, захаваўшы фактычна легітымнасць, гістарычную легітымнасць беларускай незалежнасці, гэта, канешне, свеціць усім нам, тым, для каго дарагая незалежнасць, агеньчыкам. Гэта быў Сергей Навумчык з альшанскіх могілкаў у Празе, дзе пахаваныя прэзідэнты Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. А мы зараз з невялікім апдэйтам на 20:20 паводле менскага часу. У тэлеграм-каналах з'явіўся фотаздымак, на якім малады чалавек стаіць на беразе на борціку каля Свіслача, акружаны сілавікамі. Меркавана, ён збіраецца скочыць у рэчку, каб пазбегнуць затрымання. Гэты здымак я бачу вось на тэлеграм-канале Антона Матолька. Баш паведамляе, што ў спісах затрыманых ёсць прозвішча вядомай журналісткі Наталлі Хамутоўскай. І апошняя навіна перад нашым госцем паведамляецца пра кропкавыя затрыманні. Выданне «Інтэкспрэс» Баранович паведамляе, што ў Барановича каля помніка Леніну міліцыя спыніла джып, з якога гучна грала беларуская музыка. Зараз мы паспрабуем злучыцца з Паўлам Павловичам Латушкам, кіраўніком народнага антыкрызіснага кіравання, кіраўніцтва. Господар Павел Павлович, вы нас чуеце? Да, добре. Вітаю вас, віншую вас з Днём волі. Магчыма, зараз убачыце, але нас галоўнае, каб бачылі вас, нашыя гледачы. Паспрабуем зараз вывесці на экран, ці бачаць нашы гледачы спадара Павла. Ось, зараз яны бачаць, бо бачу вас таксама і я. Спадар Павел, вы былі, бадай, нават першым, я сказаў бы, чалавекам, который вось публічна з палітыкаў беларускіх заклікаў выходзіць зноў гэтым разам, прынамсі, прагуляцца па вуліцах сваіх гарадоў, пачаць так званую пратэсную вясну. І я ведаю, што 27 сакавіка вы таксама заклікалі выходзіць на такія падобныя акцыі, але па выніках сённяшняга дня, як вы ацэньваеце гэты выхад, пачатак вясны? Я перад тым, як вы адкажаце, я просто скажу, што нашыя гледачы могуць дасылаць пытанні, я паспрабую, калі што, задаць некае з гэтых пытанняў вам. Калі ласка. Да, добрый вечер. Перадусім я хацеў павіншаваць усіх гледачоў з Днём волі, з Днём незалежнасці Беларусі. Вельмі важная, гістарычная, сімвалічная дата, але гэтая дата настолькі важная і настолькі актуальна сёння, бо яна фактычна з'яўляецца нашай базай, асновай для таго, каб мы пабудавалі новую, дэмакратычную, свабодную, вольную Беларусь. Немагчыма сабе ўявіць незалежную Беларусь без вольных і свабодных людзей. Так что незалежность Беларуси абсолютно синоним с нашей свободой и вольностью. Так что со святом вас, шановный. У меня такой марафон интервью сегодня. Я только что завершил марафон интервью с Маланкой, перешел до вас, и наступное будет российское, так само, телебачение. Я хотел бы, отказываючи на ваше питание, подкреслить наступное. Первое. Мы повинны оценить ситуацию. Были ужиты, фактично выкористаны силовым блоком беспрецедентные заходы, как не допустить, не дозволить организацию яких бы то ни было массовых акций в Беларуси. Это не новое, але это мы разумели. По-другое, это пагрозы, якія ажыццяўляў рэжым, прапаганда, якая вельмі актыўна масава працавала на тое, каб стварыць ілюзію магчымых тэрарыстычных актаў, каб людзі адмовіліся удзельнічаць у гэтых акцый. Наступнае, конечно, былі папярэднія затрыманні, на жаль, учора гэта 20 асобаў, сёння гэта мы ўжо ведаем з праваабарончага цэнтра «Вясна» 45 чалавек было затрымана па ўсёй Беларусі. Узбуджана крымінальная справа супраць членаў дзеячоў Саюза палякаў у Беларусі. Так што рэпрэсіі яны пашыраюцца, яны толькі працягваюцца. Але ўсё ж такі, учора мы з вами, я думаю, все парадаваліся і пабачылі такую нечаканую акцыю, але дзякуючы нашим актывістам, беларусам, салют над Мінскам. У розных кутках Мінска мы бачылі феерверкі,
і людзі рыхтаваліся да дня волі у 23:34 на тыя лічбы, тыя гадзіны, якія вядомыя, на жаль, смутна многім беларусам. Сёння людзі выйшлі ўпершыню, можа, у светавы дзень, выйшлі ў розных кутках Мінска, гэта і Малінаўка, і велазавод, і трактарны, і плошча пераменаў. Выходзілі таксама беларусы і меншукі, і не толькі, выходзілі па той формуле, якую мы прапанавалі, умоўна бяспечную, калі без сімволікі, калі не выкрыкваць нашы крычалкі, лозунгі, але быць прысутнымі, быць у розных кутках Мінска. Мы ведаем, што яны вадзілі за нас супрацоўнікаў міліцыі даволі доўга, ганялі іх па гораду Мінска, і гэта таксама вельмі важна. Важна, што мы як бы пачулі паветра сённяшняга дня, сонца, дня свабоды, вольнасці і свабоды і вольнасці, якую мы заслужылі і, напэўна, атрымаем бліжэйшым часам. Конечно, сёння таксама упершыню, можа не ўпершыню, але так маштабна мы можам парадавацца, ўзаемна адбыўся марш аўтамабілістаў. Бо столькі гукавых сігналаў, што нават і ДАІ, і сілавы апарат быў вымушаны як бы адчапіць цэнтр горада, каб аўтамабілісты не маглі сігналіць і ўдзельнічаць у гэтай акцыі. Але перад намі яшчэ 27 сакавіка, так што той, хто будзе гатовы, ён, конечно, прыме рашэнне і прыме ўдзел і ў гэтым святкаванні 27-го. Так, зараз чарговае пытанне. Я просто нагадаю, вы бачылі кадры тэлеканалу «Настоящее время» таго, што адбываецца або адбывалася ў Менску літаральныя хвіліны таму. Спадар Павел, ці бачыце ўвогуле вы патэнцыял у развіцці пратэсту? Я памятаю, што вы казалі не раз раней, што менавіта выхад на вуліцу, мірны выхад людзей на вуліцу, масавы, з'яўляецца менавіта вось тым чыннікам, які прымусіць уладу рэагаваць пачаткам перамоваў, не ведаю, сыходам, ну, прынамсі, некае бурленне там адбывалася. А ці будзе гэта, на вашу думку? Мы павінны зразумець, ну, на жаль, я не бачу кадраў, такая у нас сувязь, але мы павінны зразумець, што ўсё знаходзіцца ў нашых руках. Спадзявацца на тое, што вырашыць нашы праблемы Еўрапейскі Саюз, суседзі ці Злучаныя Штаты Амерыкі можна. Гэта можа быць падтрымка, гэта можа быць падтрымка і публічная, і ў дзеянні, і яна важная, але ўсё ж такі ўсё залежыць ад нас, ўсё знаходзіцца ў нашых руках. І менавіта нашым інструментам з'яўляецца пратэст. Мы ведаем пра гэтыя рызыкі, якія ўзніклі ад гэтага года. Яны былі вялікія ў мінулым годзе, але зараз павышаныя штрафы у сувязі з удзелам масавымі акцыямі. Ступень адказнасці таксама павялічылася. Таму рызыкі, санкцыі даволі вялікія, але ўсё ж такі без актыўных пратэстаў, без актыўнай прысутнасці на вуліцы, без таго, што мы дэманструем рознымі спосабамі, так як учора салюткі, як сёння бел-чырвона-белыя сцягі былі вывешаныя ў розных кутках Мінска, Беларусі. Без гэтага цяжка сабе ўявіць, што мы можам дайсці да перамогі. Мы павінны гэта зразумець. Ёсць страх, ёсць разуменне таго, што ёсць рызыкі, але мы павінны сабраць волю ў кулак і павінны змагацца і ісці нашым шляхам да перамогі. Ну, іншага варыянту у нас няма. Таму мы, як народна антыкрызіснае кіраванне, таксама прапануем і некалькі крокаў пасля вось ад таго, як мы адсвяткуем 25 сакавіка, 27-го, калі будзем прымаць удзел у акцыях 27 сакавіка. Нам важна таксама і павялічваць ціск на нелегітымную ўладу. Спадар Павел, народнае антыкрызіснае кіраўніцтва некаторы час таму абвесціла пра збор подпісаў дзяржаўных чыноўнікаў супраць сфальсіфікаваных выбараў, за новыя выбары, супраць гвалту. Раскажыце, каласка, які лёс гэтых подпісаў? Здаецца, апошняя інфармацыя была пра тое, што іх там больш за 1200. Што з імі будзе? Ці будуць нейкія імёны агучаныя гэтых людзей? Ці далей яны збіраюцца? Дзе? Ну, па-першае, я хацеў бы сказаць, што іх уже 1600, і у нашай камандзе таксама з'явяцца новыя твары, мы іх пастараемся паказаць, прадставіць. Таксама я праводзіў зум у суботу з некалькімі дзясяткамі дзяржаўных служачаў, якія падпісалі гэты адкрыты ліст. Конечно, павінны мы атрымаць перадусім іх згоду, ці можам мы даць у публічны свет гэту інфармацыю. Мы дамаўляліся, што калі будзе падпісана
5000 подпісаў, то тады мы абавязкова перадаем гэта публічнасці. Сёння падпісала 1600, так што гэта недастаткова, так што павінны людзі самі выказаць сваю згоду на гэтую публікацыю. Але вось менавіта дзякуючы гэтым кантактам мы атрымліваем вельмі шмат цікавай інфармацыі. Вельмі важная інфармацыя, якая трапіла ў нас з крыніцаў Нацыянальнага банка Беларусі аб тым, што Нацыянальны банк Беларусі правёў таямнічую скрытую эмісію беларускага рубля. Таму мы прапануем ад сёння распачаць новы праект эканамічнага ціску. 2 факты і 3 крокі. 2 факты. Першы факт з'яўляецца тое, што эмісія ажыццёўлена. Значыцца, пустыя незабяспечаныя сродкі выкінуты на грашовы рынок Беларусі. Другі факт. Золотавалютныя рэзервы Беларусі знаходзяцца на мінімальным узроўні, і яны у вельмі складанай сітуацыі, бо фактычна не ў стане пакрываць запазычанасць Беларусі па даўгавых абавязацтвах. Вы ведаеце, што мы рабілі з еўрабондамі, мы ведаеце, што мы будзем працягваць гэтую працу і ціснуць звонку таксама на рэжым. Таму нам вельмі важна на падставе гэтых 2 фактаў зрабіць 3 крокі. Першае, нам трэба пайсці да банкаматаў у банкі і зняць беларускія рублі з нашых рахункаў, узяць наяўныя беларускія рублі. Другое, мы павінны перавесці гэты беларускія рублі ў валюту, гэта другі крок. І трэці крок, мы павінны зняць дэпазіты як у беларускіх рублях, так і ў валюце з банкаў. Гэта будзе даволі магутны наш крок дзеля таго, каб пазбавіць рэжым сродкаў для фінансавання сілавога апарату. Перадусім мы павінны скіраваць сваю увагу, напрыклад, на Беларусьбанку, якім знаходзяцца рахункі фактычна ўсіх сілавых структур, і ГУБОП, і АМОНа, і КДБ, і Дэпартамента выканання злачынстваў, фактычна пакаранняў. Фактычна гэта ўвесь сілавы блок, які рэпрэсуе наш беларускі народ. І калі мы зробім менавіта на падставе гэтых 2 фактаў 3 крокі, яшчэ раз паўтараю. Першае, мы здымаем наши сродкі. Другое, меняем сродкі на валюту. Трэцяе, здымаем сродкі ў дэпазітах як у беларускіх рублях, так і у валюце. Гэта ўсё дасць нам магчымасць ціску. Другое, гэта забяспечыць нашу з вами бяспеку тых нашых сродкаў, накапленняў, якія маем мы ў банках. Бо рызыка вялікая дэвальвацыі беларускага рубля бліжэйшым часам. І мы павінны пазбавіць рэжым дафінансавання. Мы таксама прапануем праграму будучыні. Мы ўжо апрацавалі на 50 сторонак з сённяшнімі супрацоўнікамі Міністэрства ўнутраных спраў, былымі супрацоўнікамі, навуковымі спецыялістамі, праграму рэформы ўнутраных органаў унутраных справаў, міліцыі беларускай. Мы павінны паказаць усім тым міліцыянерам, супрацоўнікам, што мы гатовы тым, хто не здзейсніў злачынства, мы гатовы ім прапанаваць будучую працу ў будучай Беларусі. Тым, хто здзейсніў злачынства, зразумела, яны будуць адказваць перад законам. І гэтую праграму мы пачнем прадстаўляць з заўтрашняга дня для дыскусіі, для абмеркавання, дзеля таго, каб яе пазней канчаткова заакцэптаваць і паказаць гэты шлях для тых, хто не здзейсняе злачынстваў. Спадар Павел, еще 2 пытання да вас. Вось одно з іх зараз адресаванае нашим гледачом на Ютубе. Ці чулі вы пра заяву Ігора Макара пра 25 сакавіка, там пра магчымыя вось гэтыя правакацыі, і ці возьмеце вы на сябе рызыкі для жыцця удзельнікаў дня волі, там фізічныя шкоды, нейкія адміністрацыйныя штрафы? Вы же разумееце, што гэта пытанне рытарычнае вы ставіце. Якім чынам чалавек можа ўзяць рызыку за фізічныя шкоды. Мы разумеем, што... Я разумею, калі я кажу гэта не знаходзячыся ў Беларусі. Я разумею, аддаю гэта справаздачу. Я расказваю, што асабіста сам прымаў удзел у акцыях пратэста і ў жніўні. На сённяшні дзень у меня 3 крымінальныя справы, і, на жаль, маё вяртанне ў Беларусь азначала бы адразу затрыманне на мяжы, і фактычна гэта бы азначала, што я стаў бы 299-м палітычным закладнікам рэжыму, але я гатовы буду вярнуцца ў Беларусь нават у рызыкоўны момант, калі сапраўды мы будзем бачыць, што будзе вырашальны момант. І гэтую рызыку я гатовы на сябе ўзяць. Што тычыцца палітычнай адказнасці, конечно, я бяру на сябе гэтую палітычную адказнасць, разумею гэта, і таму я не мог адмовіць людзям, якія
актыўна выходзілі на народнае антыкрызіснае ўпраўленне, актывісты, розныя грамадскія ініцыятывы дзеля таго, каб заклікаць людзей святкаваць дзень нашай волі, каб вяртацца на вуліцы гэтай вясной. Як палітык я лічу гэта сказаць на гэта немагчымым, бо тады я не з'яўляюся палітыкам, тады мне проста трэба сесці і нічога не рабіць. Так што заклікаючы мы таксама і робім. Мы фактычна даем адказ на той запыт, які даюць нам актывісты, на той запыт, якой дае грамадства, якое нават звяртаецца. Прапануйце, скажыце гэта. І гэта вельмі важна, што мы знаходзімся ў сумеснай камунікацыі. На жаль, так, мы ведаем усе рызыкі, ступень гэтых рызыкаў для грамадзянаў Беларусі, а ці ёсць у нас іншы шлях? Калі хтосьці мне гатовы прапанаваць гэты іншы шлях, я гатовы ім займацца. Я лічу, што ўнутраны ціск, знешні ціск, як масавымі акцыямі, так эканамічны ціск, палітычны ціск на ўладу і да змушэння да перамоваў менавіта рэжыму, гэта на сённяшні дзень адзіны варыянт выхаду з той складанай сітуацыі, у якой аказалася наша бацькаўшчына Беларусь. Можа, з часам з'явяцца новыя варыянты, новыя шляхі. Спадар Павел, вельмі мало часу, яшчэ одно, калі можна, пытанне, вельмі коротенька, выбачайце, што вас перабіваю. Ці бачыце вы перспектыву ў прапанове перамоваў з уладай, пра якую заяўляла Светлана Ціхановская, за якія вы збіраліся на платформе «Голас галасы»? На вашу думку, што это ўвогуле такое, чым это можа завершыцца? Вельмі коротка. Я прагаласаваў на платформе «Голас». Я сказаў, як грамадзянін Беларусі лічу важным падтрымку адзінства дэмакратычных сілаў, і я падтрымаў гэтую ініцыятыву. Але зразумела, што трэба папрацаваць над тым, якія будуць інструменты выкарыстаны дзеля таго, каб прымусіць рэжым сесці за стол перамоваў. Гэтыя інструменты я сказаў, адказваючы на ваше папярэдняе пытанне. Гэта ўнутраны ціск, знешні ціск, акумуляцыя, маштабіраванне гэтага ціску толькі тады можа змусіць уладу сесці за перамовы. Размаўляць з Лукашэнкам – гэта для мяне вялікае пытанне. Той чалавек, які здзейсніў столькі прыкметаў, па прыкметах злачынстваў, бо вырашае толькі суд, парушыў Канстытуцыю неаднойчы, гэта, мне падаецца, нерэальным і немагчымым. Ну, але ў палітыцы ўсё магчыма. Пажывем, пабачым. Дзякуй вялікі. Гэта быў Павел Павлович Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага кіраўніцтва. Дзякуй, што былі разам з намі, Павел Павлович. Усяго самага добрага. Дзякуй. А мы зараз пакажам вам невялікае відэа з замежжа, як адзначалі беларусы Дзень волі. Спачатку вы пабачыце кадры з Вільні, а пазней з гораду Лодзь, гэта недалёка ад Варшавы, у Польшчы. Гэта былі кадры з замежжа, з Вільні і Лодзі, дзе беларусы адзначалі Дзень волі, дзень абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. А зараз невялікі апдейт па навінах перад тым, як я звяжуся з чарговым госцем. На 19:25, дакладней на 20:30 у спісах валанцёраў 51 прозвішча затрыманых у Менску. Яно ёсць у тэлеграм-канале «Спісак задзержаных». Калі вы хочаце знайсці там людзей, з которымі вы не можете звязацца пасля таго, як яны выйшлі пагуляць па сваім горадзе, вы можете там праверыць гэтыя імёны. А зараз мы злучаемся з нашым госцем у Менску. Гэта палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч. Прывітанне, спадар Валеры. Прывітанне. Спадар Валеры, як я ўжо не першаму задаю вам гэтае пытанне, ці на вашу думку сёння быў чый поспех, улады ці яе апанентаў? Ну, казаць пра нейкі поспех я б не стаў, бо ўвогуле сёння тыя падзеі, якія ўсімі чакаліся, яны, мне падаецца, не адбыліся. Найбольш гэта чакала і гэта пужалася гэтага ўлада. Менавіта ўлады больш за ўсё рыхтаваліся да гэтых падзеяў.
Узгадаем, як старшыня КДБ пужаў людзей пра нейкія склады са зброяй, выбухоўкамі. Вось нібыта на дзень волі тэрарысты, правакатары будуць учыняць нейкія правакацыі. І вось тая інфармацыя, што нібыта і войска ангажуецца да падаўлення пратэстаў, і тое, што ў цэнтры горада знаходзяцца супрацоўнікі міністэрства ўнутраных спраў і так далей, і так далей. Улады вельмі моцна рыхтаваліся, і гэта стала вялізнай перастрахоўкай. Таму што ў рэальнасці мы бачылі хутчэй некія флэш-мобы, хутчэй некія такія партызанскія акцыі з вывешваннем сцягоў, з некімі вельмі лакальнымі спробамі дэманстрацыі. Вось. І таму мы можам сказаць, што тая доўгачаканая падзея, якую чакалі ўсе, яна як бы не зусім адбылася. Ну, гэта было відавочна, што пакуль што людзі не гатовыя выходзяць, прынамсі ніхто іх і не заклікаў, пакуль што масава шахтавацца ў шэсце. Але на вашу думку, чаго можа баяцца, аб чым хвалявацца ўлада, калі зараз яна апошнія паўгода ведае толькі мову насілля, мову рэпрэсіяў, і зразумела, што людзі клапоцяцца за сваё жыццё, ніхто, ні вар'ят не будзе выходзіць, калі супраць цябе выходзяць з аўтаматамі. Але чаго баіцца ўлада, которая сцвярджае, што яна набрала на выбарах 83%? Я думаю, што нягледзячы на тое, што цэнтр выбаркам даў такія велізарныя лічбы, нягледзячы на тыя нібыта сацыялагічныя апытанні, якія праводзіліся зімою цэнтрам ЭКОМ, дзе таксама велізарная падтрымка ўлады. Сама ўлада добра разумее тую сітуацыю, у якой яна апынулася, добра разумее расклад сілаў, добра разумее, што большасць насельніцтва яе не любіць, бачыць сур'ёзныя праблемы ў эканоміцы, рост цэнаў. Вось, ёсць пэўныя працэсы бражэння ў дзяржаўным апараце. Усё гэта напружвае. І самае галоўнае, адсутнічае зваротная сувязь з грамадствам. Вось тыя каналы зваротнай сувязі, якія ў нармальным дэмакратычным краіне ідуць праз дэпутатаў, праз выбары, праз прафсаюзы, праз незалежныя медыі. У Беларусі гэтыя каналы заблакаваныя. І ўлада не разумее, што адбываецца ў грамадстве. Наколькі грамадства гатова пратэставаць, наколькі не гатова. А калі ёсць нешта невядомае, калі ёсць нешта незразумелае, то нармальная рэакцыя на гэта страх, гэта перастрахоўка, гэта вывесці на вуліцу як мага больш сілавікоў, як запужаць, як учыніць папярэднія прэвентыўныя затрыманні і так далей. Але я хочу звярнуць увагу вось на якую акалічнасць. Вось усе масавыя рэпрэсіі, якія чыніліся цягам мінулага года, яны ішлі па артыкулу удзел у несанкцыянаваных акцыях. І беларускае тэлебачанне ўвесь час распавядала, што в Еўропе таксама паліцыя разганяе несанкцыянаваныя акцыі, і таму тут нічога эксклюзіўнага ў Беларусі няма. Але праблема ў тым, што у Еўропе можна лёгка атрымаць дазвол на акцыю. А вось спроба легальных апазіцыйных партыяў атрымаць такой дазвол на 25 сакавіка, атрымалі, так сказаць, наадварот, аднаго заяўніка ў Барыса ўвогуле затрымалі на 15 сутак. Вось адказ. То бок у Беларусі легальныя санкцыянаваныя акцыі немагчыма ў прынцыпе. І вось у гэтым якраз і цынізм уладаў. І, спадар Валерый, яшчэ апошняе пытанне. Наколькі, на вашу думку, могуць быць праўдзівымі намеры Аляксандра Лукашэнкі пра новую канстытуцыю, дзе вось паводле словаў аднаго з чальцоў Канстытуцыйнай камісіі будзе запісана абмежаванне да 2 тэрмінаў. Наколькі гэта все-таки тэма актуальная, і ён все-таки, як і казаў шмат дзень, нібыта на зачыненых пакуль што такіх сустрэчах, што это яго на апошні тэрмін і што там уже будуць кіраваць іншыя людзі? Значит, так, новая канстытуцыя будзе, працэс запушчаны. Што тычыцца таго, што казаў Рыгор Васілевіч, ён казаў свае ўласныя думкі.
Я не думаю, што ўвогуле кагосьці будзе цікавіць, што думае Васілевіч. Лукашенко піша гэту канстытуцыю для сябе, пад сябе, і таму тая камісія, якая створана, яна атрымае гатовы праект. Вось, і не гэтая камісія, якая легальна, афіцыйна створаная, будзе гэтую канстытуцыю распрацоўваць. А што тычыцца перспектыў Лукашенка, я думаю, сапраўды ён не будзе балатавацца на прэзідэнцкіх выбарах, але ён створыць такую канструкцыю ў гэтай канстытуцыі, дзе ён захавае ўладу, але ў новым статусе. На чале Усебеларускага народнага сходу, ну, гэта такая схема, падобная на тую, якую рэалізаваў Назарбаев у Казахстане. Таму я думаю, што Лукашенко насамрэч сыходзіць ад улады не будзе. І самае апошняе пытанне, ці на вашу думку, вось апаненты Александра Лукашенко, якія сёння, ну, вось дастаткова, ну, радыкальна, прынамсі, ягоныя і агучваюць ініцыятывы, не далучаюцца да іх, не ўспрымаюць яго як некага легальнага кіраўніка, тое, што яны не ўдзельнічаюць у гэтым працэсе, ну, ці гэта сведчыць хутчэй пра іх паразу ў будучыні, таму што, напрыклад, каб балатавацца, напрыклад, на парламенцкіх выбарах трэба быць у партыі, трэба, каб партыя была распазнавальная. Зараз такой вось працы яе палітычнай няма. Справа ў тым, што адбываецца зачыстка легальнай палітычнай прасторы. Адбываецца як бы дэмантаж той інфраструктуры грамадзянскай супольнасці, якая дасюль існавала легальна. Вось Саюз палякаў, бачыце, што робіцца. Я думаю, што пасля перарэгістрацыі палітычных партый апазіцыйныя партыі не перарэгіструюць. У Канстытуцыйную камісію не запрасілі нікога з прадстаўнікоў незалежнага грамадства. Таму пытанне не ў тым, як чаго хочуць апаненты ўлады. Пытанне ў тым, што ўлада не дапускае ні апанентаў ні ў якую сістэмную палітыку. У гэтым галоўная праблема. Дзякуй вялікі, гэта быў Валерый Карбалевіч, палітычны глядальнік радыё «Свабода» на сувязі з Менску. Невялікі апдейт па апошніх паведамленнях з Менску. Вось мы паведамлялі пра маладога чалавека, які стаяў на борціку каля ракі Свіслач у Менску і не то што пагражаў, але збіраўся туды скочыць, паколькі не хацеў, каб яго затрымалі сілавікі. І вось відавочцы паведамляюць тут баю, што хлопца ўсё ж такі знялі з гэтага борціка, цяпер ён знаходзіцца ў машыне міліцыі. З'явіліся самапаведамленні, што спецтэхніка выязджае з цэнтру Менску, і там заўважна менш затрыманняў стала. У небе над Берасцем таксама з'явіўся вялікі чырвона-белы сцяг. А праваабарончы цэнтр «Вясна» піша, што па дадзеных на 20:30 у Менску праваабаронцам вядомыя прозвішчы 35 затрыманых у Менску, таксама пра як мінімум 48 чалавек затрыманых у іншых 18 гарадах Беларусі. Тут нам каментары пісалі пра тое, што ніхто нідзе не выйшаў, тады пытанне, чаму ў 18 гарадах затрымліваюць людзей. Валанцёры ў сваіх спісах маюць ужо 54 прозвішчы толькі ў Менску. Зараз мы бачым чарговыя кадры, гэта кадры з Лодзі ад Вільня, дзе сёння адбылося вялікае шэсце з удзелам Святланы Ціханаўскай ад катэдральнага пляцу да амбасады Беларусі, дзе ўжо самай раніцы вісіць велізарны, грандыёзны чырвона-белы сцяг. І там эта акцыя мае завершыцца з удзелам Святланы Ціханаўскай, таксама літоўскіх палітыкаў, у тым ліку і міністра замежных справаў Габрыэлюса Ландсбергіса, а таксама ягонага дзеда, вядомая асоба ў Літве Вітаўтаса Ландсбергіса, спікера літоўскага парламенту, асоба, якая прыняла важны ўдзел у адраджэнні літоўскай дзяржаўнасці пасля савецкай акупацыі. Гаспадарства, і на гэтым мы будзем бадай завяршаць наш сённяшні эфір, калі вы сочыце за паведамленнямі з Менску і не толькі. Падпісвайцеся на наш канал Telegram, канал Радыё Свабода і на наши сацыяльныя сеткі таксама у Інстаграме, у Фейсбуку, на ВКонтакте. Будьце разам з намі. Наш сайт свабода.орг, але паколькі ў Беларусі ён заблакаваны, вы можете пераходзіць на люстэркавае адлюстраванне, але ўсё ж такі гэтыя спасылкі з'яўляюцца пераважна у сацыяльных сетках. Дзякуем за тое, што амаль што 2 гадзіны вы былі разам з намі. Мы спрабавалі паведамляць пра ўсё тое, што адбываецца ў Беларусі. Сачыце за свабодай, будьце са свабодай, заставайцеся разам з намі. Для вас у празе працаваў Дмітрый Гурневіч. Бывайце і са святам, з днём волі.